Нарэшце салаткі. Бо гэта вялікае свята. Нарэшце, блядь. Не нарэшце, а нарэшце. Ты, блядь, мяне слухаеш ці не? Пайшоў нахуй. Я кажу, нарэшце салаткі, блядь. Душніла, ёбаный. Тыповая дыскусія. Хвілёлягаў. Ну дык вось. Што гэта, калі гэта не свята? А гэта новы, нечаканы для нас таксама выпуск першага гікаўскага. Што, ну, свята. Дажыліся. Так, сёння вы чуеце голас другога, ну, некаторыя нават бачаць яго. Гэта чалавек, якога вы ведаеце, хутчэй за ўсё. Калі вы не ведаеце, то можете паглядзець з ім добрае інтэрв'ю на канале Янкі Дарашэнкі. Вось, там ёсць інтэрв'ю. А давайте не будем. Не продаецца хата бацьку. Карацей, на сённяшні выпуск мой савядучы гэта паважаны спадар Вожык Вітаначкі. Зробім від, што мы не бачылись дагэтуль. Не. Дарэчы, мы так як бы і не бачылись. Ну мы не бачылі асабіста. Ну ты мяне бачыш, а я твою камеру не бачу, бо яна ў цябе выключана. Такі шлях. Ну так вось, слухай, у мяне такое пытанне. Вось я упомянуў Янку Дарашэнку. Ці ёсць? Ну, гэта не інтэрв'ю. Давайте так. Мы будзем размаўляць і пра тэхналогіі, пра навіны сусвету і ўсё там падобнае, але... І будзе шмат жартаў пра струкі, мне падаецца. Вядома. Бо на дадзены момант в умнай часткі гэтага падкасту няма. Скажы што-небудзь. Ён маўчыць. Не ведаю, што гаварыць. Усім здрасце, пакрасце. Вось. З вами Лёха, не той, на которого вы чакалі. Тут не было ніякага Лёхі, ты блытаеш яго з Александром. Тут ніколі ніякага Лёхі не было. Лёха рыб. Ну мы ж дамаўляліся, што гэта будзе. Я у тебя што хацеў спытаць. Ці сочыш ты за якімі-небудзь, ці ёсць некаторыя інфлюенсеры, якія менавіта засталіся на дадзены момант у Беларусі, за якімі ты сочыш? Бо мне час ад часу трапляюцца такія людзі, і я, ну, крыху здзівованы тым, што ого, нават так. Вось. Я, мне здаецца, зразумеў, на каго ты намякаеш. Вось. Ты пра таго, каго імя пачынаецца на І, а прозвішча на Ш? Што? Не, насамрэч, я вельмі часта натыкаюся на відосы Іллі Шэнкарэнкі. Ёб твою раз. Я-то думаў, мы пра інфлюенсераў, ну, у сэнсе... Дядька, у яго, блядь, бярэ рэкламу авіасейлс. Я зараз пачну бомбіць. І пяты элемент. Я зараз пачну бомбіць. Слухай, велізарны яму рэспект за тое, што ён робіць гэта, ну, ён сапраўды пашырае беларускую культуру ў межах Беларусі. Гэта, ну, для нас гэта вельмі цяжка. Не, сонцу там недзе махае ён мне тут, блядь. Я яго клікаў на першы гікаўскі недавно. Паебаць. Ну так вось. Але справа ў тым, што мяне ведаеш, што бесіць? Яго гумар. Бо ён такі... Так, але ён вельмі дыўны, таму што ён такі... Я беларус, таму што мне падабаецца бульба і пасад Б3. Я такі, ебать, ну, дядька, ты сур'ёзна? І амаль кожнае відэа аб гэтым. Слухай, ну пану Селян, наколькі я ведаю, таксама нешта такое робіць. Яго таксама вельмі шмат. Ведаеш такіх? Не. Ці можа ведаю? Фу, просто. Можа, яны мне трапляліся. Не, ну яго таксама прикольны контент, насамрэч. Толькі там ад беларускай, напэўна, максімум палова, бо там у асноўным трасянка ідзе. Але ёсць нешта і на беларуска. Ладно, зараз не на мову. Пану Селян? Так. Пану Селян. Я знайшоў нейкі YouTube channel. Я не ведаю наконт YouTube, я ў TikTok беларускі зубры.
стаяў на этом самом на мабіле. Так, да, блин, слухай, не нам судзіць з нашымі мільёнамі праглядамі, што такое гаўно і як трэба рабіць контент. Не, ну слухай, Ілля Шинкаренко велізарны рэспект. Ён збірае, ну, тыпу, аўдыторыю вельмі буйно. Ён выконвае песні. Так, на яго канцэрты ходзяць 14-гадовыя дзяўчынкі, як я бачу па тыктокам. Слухай, можа... Я так само хочу, как до меня ходить 14-годовой. Бля, зараз спинский кошик прибежить. Так пачакай, про дзяўчынак не было размовы, там пра хлопчыкаў было, нормально, расслабься. Гэта як, ведаеш, у чым плюс 28-гадовых дзяўчын? Ну? Тым, што іх 20. Час благіх жартаў. Я казаў, вумная частка гэтага падкасту адсутнічае на дадзены момант. Гэта будзе вельмі незвычайны выпуск гікаўскіх навін. Пачатак пра Шинкаренку, беларускую мову, бамбёжку праз беларускую мову і жарты пра бетафілію. Пра дзяцей? Нормально. Чаму? Да дзеці там і... Ладно, не важно. Да нахуй я іх вярцю. Выражы, гэта ніхто не мусіць чуць. Два гэта яшчэ будзе у частцы для патрона. Не. Абсолютно наплевать. Я просто некаторыя словы выражу. Слухай, калі шчыра, не сачу амаль ні за кім. Па-першае, бо я выдаліў тыкток, ён мяне затрахаў, зашлыхаў. Я выдаліў тыкток, і кожны дзень я бачу гісторыі вожыка у тыктоку, блядь. Гэта я. У тыктоку? Так. Я там ужо не пошчу некалькі дзён нічога абсалютна. Ну, ці то, можа, відэа, якія я не паглядзеў, што? Не, гісторыі былі, калі... Карацей, я аккаунт не выдаляў, я просто выдаліў, ну, з мабілы, аджырае шмат часу, і мне не падабаецца там абсалютна нічога, што мне... Аджырае, я ведаю, у Наруто быў такі. Я не глядзеў Наруто. Бля, Наруто хаўны, сам рэч. Я адзінае, што мяне звязвае з Наруто, гэта скетч, который я агучваў пра анімэ. Наруто, такое вось было. Так, добра, слухай, мы скачем... ну, я першым гікаўскім. Я на хвілінку падумаў, што я ў відзіку. Добра. Я бачу недавно вельмі тонкі і выдатны жарт пра відзік. Відзік гэта ДНД. Дед энд дед. Дед энд дед? Так. Просто супер. На мяне чамусьці, ну, амаль абразіўся Рудзі за мой жарт. Што? Пра ДНД? Не, я пажартаваў. Карацей, ну, тыпу, у мяне няма ніякага дызрэспекту ў бок Рудзі. Я просто пажартаваў аб тым, што я вельмі часта ў тыктоку бачу яго пасты пад замежнымі нейкімі твітамі, і дзе ён, ну, выключна піша на беларускай мове. Я таксама так раблю. Ну вось. І я гэта параўнаў з тым, што у нас на працы была беларуска, якая з егіпцянінам увесь час размаўляла выключна... З егіпцянінам? Выбачаюсь. Соня! А якія падкасты ты слухаеш? Ну, першы гікаўскі любы. Трэба будзе ўставіць гэта сюды. Ну так вось. Якая з егіпцянінам размаўляе выключна на расейскай мове, а ён пасля гэтага пытае мяне, што яна ад яго хоча. А калі яна бачыць тое, што ён яе, ну, вось прям не разумее, яна пачынае просто грамчэй казаць. Вось. І я напісаў аб гэтым і напісаў знізу, тыпу, Рудзі, паспрабуй капсам. І ён такі, бля, давайте атлумачым Вадзіму, што... Ну, відавочныя рэчы, бля, што калі ён бачыць, то я астатнія бачыць. Я такі, ну я ж хацеў нікакого абразіць, я просто пажартаваў, бля. Гэта ў Твіттары было? Так. Гэта вайбы Твіттара, ўсё нормально.
там адэкватныя, ведаеш, думкі пачынаюць гучаць аўтаматычна. Яны там атрымоўваюць такія таксічныя вайбы. Ну, бо гэта Твиттер, як на мой думку, там па-іншаму не працуе. Вось. Ну, слухай, я вось толькі адчыніў Твиттер, і у мяне адразу срака на пол экрану. Так, ну, что ты чакаеш? Ухваляем. Дзецішча Маск-то. Ладно, не дзецішча. У мяне няма часу глядзець нешта там, акрамя відзіка, акрамя першага гікаўска. Акрамя стрымаў малатка. Ну, стрымы я не гляджу цалкам, гэта вельмі доўга. Бля, слухай, у меня такая рэч, я захожу звычайна на 5 хвілін. Ну, так я, ведаеш, павітацца, тыпу, лайк поставіць, павітацца, адзначыцца, што, тыпу, чувак, мы з табой, ты робіш вельмі важную справу, і, тыпу, неважна, што там, ведаеш, новыя людзі не прыходзяць, але... Ну, гэта реально так. Тыпу, я зараз не пра стрымы увогуле, бо мне на Ютубе, напрыклад, пішуць каментары, а тыя ж людзі. Я такі, ну, прычым гэта не некалькі месяцаў, ой, якіх месяцаў, некалькі гадоў уже доўжыцца. Вось. Скора аўдыторыя, напэўна. Скора аўдыторыя ў кожнага свая. Што я ўвогуле хацеў сказаць, ну, малаток можа пакрыўдзіцца, не трэба. Мне падаецца, малаток нас не глядзіць. А? Мне падаецца, малаток нас не глядзіць. Ну, здаравей будзе, ўсё правільна. Ну так. Калі ты займаешься стварэннем контенту, у тебе няма часу нешта там, ведаеш, паглынаць там іншы контент, там пра Соралам таксама пра гэта размаўлялі. Тупо мала часу. Вось. Я стараюся глядзець. Ну, у меня ёсць там той же там Тэхнавука Віталя Аляхновіча, Stop That Noise, падпісаныя, дарэчы, калі відэа новае. Вось. Ну, не ведаю, можа завтра змонтырую. Моцна ні за чым не сачу. У меня зараз увогуле такая эмацыйная, не могу сказаць, яма, не яма, але я створыў сабе такую бурбулку такую. Нешта смачненькае. Ты. Delicious. Жарты про струкі ўвайшлі ў чат. Або не ў сраку. І я не хочу адтуль вылазіць, бо, ну, гэта беража мою менталку. Што? Што ты сказаў? Перад гэтым. Я просто слухаў, што ён сказаў? Абы не ў сраку. Гэта трэба... Гэта не трэба выразаць. Гэта трэба, ведаеш, гэта... Перад кожным выпускам гэта нарэзачка, которая самых файных момантаў. Мне просто цікава, пра сколькі з'явяцца фанфікі з Вадзімам і Вожыкам. Бля, ты лічыш, што з нас могуць зрабіць Марудзі? Марудзі? Ты не ведаеш пра Марудзі. Бля, ты не ведаеш пра Марудзі. Боже мой. Добра. Недзе адна багема такая, што? Я нешта дзіўнае вучула. Ну. Рэспект багеме. Слухай, у нас, карацей, зразумела, ніхто табе не патрэбны. Што значыць, ніхто мне не патрэбны? Зразумела ўсё, ўсё зразумелі. Так, і, мне здаецца, менавіта так і ствараюцца срачы. Слухай, дзядзька, гэта кажа той, які паглынае беларускамоўны контент выключна праз TikTok. Так што я тебе цалкам разумею, я не гляджу відзік. Ну, добра, слухай, я паглядзеў відзіка. Фу. Ты ж разумееш, што ты сказаў фу пасля таго, як я сказаў, я паглядзеў відзік? Ну, а калі не, то я змантую так, што ты гэта сказаў. Давай. Ну, так вось. Я паглядзеў 2 выпуска, мне падаецца, ці нават 1,5 выпуска відзіка. Ну, бля, рэспект вялікі. Ну, бля, Віталю, Яўгену, але, ну, гэта не мой контент. Гэта не той контент, які мяне цікавіць. Вось. Фоном пускаеш так класна. Чаму не? Бля, ну я не магу. Тыпу, у мяне няма нічога такога, па што я нешта раблю фонам. Калі я, ну, хочу нейкі сабе фон, то я урубаю фонк. Ух ты ж, боже мой. Не, ну, радыкальна. То я просто включаю сабе музыку, бо нешта слухаць. Я раней вельмі актыўна слухаў «Унутрэннія цені». Рэспект усім, хто слухае «Унутрэннія цені». Па нашай парадзе гэта адзін чалавек, як мінімум. Слухай, гэта аўдыосерыял
але о майбах ён на расійскай мове, прабачце, але гэта інтэрактыўны аўдыосерыял, які раней выпускаўся у ВК, вось, і сюжэт якога прасоўвалі самі слухачы. То есть аўтар серыялу. Мы шмат разоў пра яго казалі. Вы гаварылі, так, я зараз успомніў. Ну так вось. Таксама мне вельмі падабаўся адзін з падкастаў, але гэта быў украінскамоўны падкаст. Вось, і гэта быў падкаст пра псіхалогію. Мне падаецца, вельмі шмат хто зразумеў, пра які я падкаст кажу, Спартак субота гаўнаед. Вось, потым яшчэ што? Да і ўсё. Ну, тыпу, у асноўным я слухаю выключна музыку. І, дарэчы, у мяне, сука, зноў муха. Ну. Я разумею, чаму вы паклікалі мяне. Прынамсі, ёсць адна прычына. Музыка, блядь. Колькі можна казаць музыка? Я прыйшоў сюды, каб выправіць гэту няшчасную памылку. Я кажу музыка. Мяне трыгерыць, мяне не трыгераць памылкі, але музыка, блядь, не магу. У мяне адразу Сымон Музыка ў галаве, літаратура школьная. Я кажу музыка? Ты сказаў музыка. Музыка это той, хто грае. Не, слухай, я разумею. Так, все, скончваем падкаст. Я гэта зрабіў. Куды ж мог? Mission completed. Вось, ну, я не ведаю, бо я Александра, напрыклад, часта выпраўляў у табе-цябе. Вось, бо мяне гэта вельмі моцна дратавала. Я такі, бля, не табе, а цябе. Ну, я пойду буду цябе попіць. Я такі, табе, курва, матка боска. З падкастаў, што я крымінальнай гісторыі таго ж Діму Нарышкіна. Діму Нарышкіна падкасты даволі файныя, дарэчы, так я не даслухаў пакуль. Слухай, гэта вельмі добрая ідэя записываць свае сеансы з псіхолагам. Ну, адразу гэта было так. Прикольно. У меня няма псіхолога. Будем ныць адзін аднаму і записываем. В принципе, мы гэтым зараз і займаемся. Вось. Тик-току я не гляджу. Ну, там ёсць адзін хлопец, з которым я сачу. У сэнсе, у добрым сэнсе. Я сачу там за адным хлопцам. Нарэшце новыя відэа. Так. І ў прынцыпе... яшчэ я, калі казаць пра тик-ток, я там правяраю тыя відосы, што дасылаеш ты мне. Мы, для аўдыторыі мы сталі такімі, ведаеце, сябрамі па тик-току. Вось. TikTok Friends. Дарэчы, я пакуль не захажу і не гляджу, бо, я выдалю яго. Прабач. Ну, я табе буду у Телеграм кідаць. Давай. Можна адразу гэта, ведаеш, са струком у пары. Да нормально, боже, шо это? Струков не бачу. Не звыкаць, там, божик, у нашай элітарнай падпасці, бля. У элітарнай суполкі, так што там і не такога можна ўбачыць. Гэта абсалютна нармальны дзень, пару струкоў. Нічога незвычайнага. Тыпікал чацвер. Шо яшчэ? Да, в прынцыпе, ўсё. Добра, калі будзе, ведаеш, нейкі там час паглядзець нешта з кінематографа. Слухай, у мяне вельмі дрэнна з гэтым, бо у асноўным, калі я нешта гляджу, гэта нешта на беларускай мове, бо якія-небудзь новыя фільмы, якія вось той же самы Опенгеймер, я да сіх не паглядзеў, бо я чакаю агучку. Ну, яна выйдзе, мне падаецца, год праз 5, але я такі, добра, я пачакаю. Чаму праз 5 год? У нас ёсць мой родны гук. Так, у цябе ёсць грошы. Так а як яшчэ? Тады чакаць. Па магчымасці, калі ў мяне ёсць такая магчымасць, калі мне сапраўды, я не буду казаць то, што я даначу на кожны праект беларускамоўны, але, напрыклад, на той же байцоўскі клуб я занёс больш за 20 евро, каб атрымаць яго раней. Вось, бо мне было цікава. І ведаеш, у чым прыкол, у мяне няма часу яго паглядзець. То бок, ён, мне падаецца, уже ў агульны доступ выйшаў. Ён, па-моему, выйшаў уже ў агульны. Так. Вось, 2 хвіліны таму камбэк напісаў байцоўскі клуб у вольным доступе.
А я нават яго вось асобны, які мне даслалі, я яго не паглядзеў. Ты каза... Слухай, я зраблю... Бля, Ілля Шенкаренко з гэтай песняй мне заебаў. Да рэспект, хлопцы. Не, рэспект, так. Файныя рэчы робіць. Прычым робіць, ну, тыпу, я не ведаю, можа, там твітарскія эксперты скажуць там па-іншаму, але, ну, якасна. Твітарскія эксперты, давай пра правільна, літаратурны гурток. Вось. Так што не нам судзіць пра якасць нашымі сотнямі. Ты са сваімі 4000 сядзіш некалькі год, вось ты там і сядзі. Так, бо контент ты дрэнны робіш, а вось калі... Ну, ой, да можна шмат бамбіць на гэта, хто вінаваты і што з гэтым рабіць, але я ведаю, што я нічога з гэтым пакуль рабіць не буду, бо не хачу. Слухай, і не мой фармат, ведаеш, здымаць нешта іншае. Ці рабіць, ці агучваць не. О, змейка заляцела, вось можаш расказаць. Апошнія навіны тык-току, у мяне заляцела змейка на 4 мільёны. Всё, пасля гэтага я выдаўлю тык-ток. Так. Я захожу, мне там арабы нешта пішуць, я такой, даю... Ну, абсалютна не моя мэтавая аўдыторыя. Вось навошта вам мае агучкі скетчаў на беларускай? Вы ж не будзеце іх глядзець. Бля, гэта як ведаеш, у мяне ў твітары, ну, звычайна 2-3 лайкі, адзін з іх ад цябе, і яшчэ 2 гэта ад якога-небудзь порно аккаунт, я такий, о, я популярний. Ой, бляха-муха. Welcome to Underground. Так. Что яшчэ сказаць? Як мы казали в участке. Плюс андеграунда. Ты ў андеграунде. Мінус андеграунда. Ты ў андеграунде. Бля, слухай, я спадзяюся, што калі-небудзь выйдзе трэці андеграунд з класнай музыкай зноў. Маеш на ўвазе Need for Speed? Так. Гікаўскія жарты. Нарэшце хоць нешта пра сусвет. Слухай, ніколі нешта мне не падабаліся гонкі, колькі я ў іх не гуляў. А ў якія ты гуляў? Пачакай, ці гуляў ты у Burnout Paradise? Не. Як выключыць гэты падкаст? Я хочу яго скончыць. Добра, не, блядь, я таксама не гуляў у Burnout Paradise, бо ў мяне камп'ютар яго не цягнуў. Не гуляў, я нават не ведаю, што гэта такое. Welcome to гікаўскі падкаст. Але, ну, слухай, у мяне, каб ты разумеў, большая частка знаёмства з гульнямі у мяне шла праз журнал «Іграманія». Вось. Памятаю такое. Так, і каб ты разумеў, ёсць ігра Локі, гэта нешта кшталту Діаблоіда. Вось. І доўгі час я думаў, што гульня цалкам называецца Локі Демо. Нормас. Так, бо на дыске іграманіі дэма гэта была версія гульні, і я такі, о, Локі Демо, цікавая гульня. У меня не было грошей на іграманію. У мяне таксама, я ад брата заберу. У меня не было брата, который купляў сабе іграманію. Слухай, табе вельмі пашчасціла, бо, напрыклад, у мяне ёсць гісторыя аб тым, як мой брат мяне вельмі моцна надурыў. Гэта быў момант, калі я быў яшчэ малы, я вельмі фанацеў ад пакемонаў. Але, ну, ведаеш такі, ну, пакемон. І нешта здарылася, і мой брат такі, усё будзе добра, ты не плач, і я табе падару кулямёт, як у Эша. Як у Эша, блядь. Я такі, вау. Кулямёт. Так, ну, Эш, хто не ведае, гэта галоўны. Блядь, мой брат прыдумаў Palworld. Блин, чаму ён не прадаў гэту ідэю? Слухай, я не ведаю, але атрымліваецца, што мой брат прыдумаў Palworld. Адкрыццё. Я гэта толькі зараз разумеў, гэта было гадоў 15-му, вось. Я чакаў гэты кулямёт месяца 4, пакуль не зразумеў, адкуль, блядь, у пакемонаў кулямёты. Вось. Я глядзеў таго ж Рудзі, як ён граў у Palworld. Я ведаю, што гэта за гульня. Нават я ведаю, што гэта за гульня. Блін, прикольна, але ідэя біць жывёл, каб яны потым працавалі на цябе, ну нешта неяк адштурховае. Ну я ж не з тых, ну і вось я такі, я б можа нават і пагулькаўся, але мне просто вось гэта вось, ведаеш, біць людзей у гульнях нашмат прыемней, чым біць жывёл. Гэта тая ж самая канцэпцыя. Яны іх не білі, яны іх неяк лавілі. Так, а каб яго злавіць, яго трэба аглушыць.
А, да? Ну, Так? Серйозно? умоўна, яго трэба крыху аслабіць. Ну, як мне падаецца. Слухай, я не памятаю. Ну так, яны ж там нешта змагаліся адзін, але там былі як бы пакемон супраць пакемона. Ведаеш, тыпу, ты не ўласнымі рукамі збіваў гэтую цыпу, ведаеш. Тыпу, калі я каго-небудзь найму, каб пабілі якога-небудзь чалавека, які мне не падабаецца, якому няма, ну там умоўна 16, я такі, я не сваімі рукамі. Ну, гэта, ў прынцыпе, нагадвае апошнія некалькі год, што адбываюцца. Бля. Недзе ў якой-небудзь краіне гэта, 100% адбываецца. Усе супадзенні выпадковыя, ўсё выдумана. Так. І вогуле, я Віталій, а гэта Ёўген. Ну, слухай, у дзяцінстве, мне падаецца, гэта ўсё ўспрымалася зусім праз іншую прызму. Ну так. У нас і эмпатыі было нашмат меней, бо дзеці жорсткія. Мы былі дзецьмі. Не, слухай, гэта было круто. Я не быў жорсткі. Ну, слухай, я не быў жорсткі, але... Ты быў ты жорсткі, ты быў. Магчыма. Не, у мяне не... Бля, хаця... Я зараз... Я такі, не, а потым я нешта вспоминаю, бля, так. А потом такі, да не. Было. Гэта просто, ведаеш, адфільтроўвае непрыемныя ўспаміны псіхіка. Ну так, мозг, ён такі козёл. Ён так працуе. Так што, як бы зараз я такі глядзеў, прикольная гульня, так, але, гуляць у гэта я не буду, бо мне ў кантры, напрыклад, больш прыемней забіваць людзей, чым біць вынамаляваных жывёл. Тыпу, не, я так не умею. Вось. Сур'ёзна. Дарэчы, я недавно усталяваў V-Rising, шумеў. Слухай, вось я хацеў яго пагуляць. А паспрабуй, яна файная, насамрэч. Але я не пэўны, што яна ёсць, мне падаецца, на PlayStation, але яе няма на Xbox. Я зараз распавяду пра гэта. Гэта такі маленькі спойлер. Мне можна працягваць, ці ты працягнеш? Крацей, мяне пан Гомзік падбіў. Як падбіў? Ён мне закінуў гэту ідэйку, я такі давай-ка усталюю сабе купіў. Простым пагулькаўся там, напэўна, пару гадзін максімум, і мне яна спадабалася, але я зразумеў, што я не буду яе гуляць доўга, бо гэта не мой... Гэта, карацей, не тая гульня, у которую я бы гуляў зноў. Вось гэты бясконцы грынд, выжывачы, так званыя, гэта не зусім для мяне. Вось файтинги прикольныя, Diabloid частка, нормально, я там граў свой час у Diablo, вось, прикольна. Вось, слухай... Можна пагулькацца. Але вось я зайшоў на YouTube, там гайды, як пабудаваць сабе замак, вам трэба то, сё, 5-10, калі, карцей, я плюнуў, калі я не змог пабудаваць дах, я не разабраўся. Бачна па відэа са змейкі, што у цябе нешта не так уж з дахам там. Я такі, кроўля крыху што паробіш? Свісціць. Так, фляга свісціць, вось. І ўсё. Я такі, вяртайце мне грошы. Вярнулі грошы, я выдаліў гульню. Бо ты пагуляў менш за 2 гадзіны? Я не памятаю, там же яны 2 гадзіны. Playtime 2 hours, всё. Я не ведаю, колькі я гуляў. Як ты сумясціў беларускую і ангельскую? Лёгка. 2 hours. Я с тобой могу поговорить с індыйскім акцэнтам. Слухай, карацей, вось, апошні, дарэчы, фільм, які я глядзеў, гэта быў «Зорны дэсант» у агучцы вашай. Вось. Потым ты вырашыў купіць Helldivers. Не, я ж да гэтага яшчэ гуляў. Ясна. Вось, бо я яго паглядзеў тыдні 2 таму, падаецца. І мяне вельмі моцна раз'ебаў момант, калі ідзе нейкая фраза старога персонажа, і ты яго агучваеш вось гэтым сваім голасам деда, і потым за ім жа ідзе фраза маладога персонажа. Вось. Але ты яго ўжо агучваеш сваім звычайным голасам. І мяне раз'ебаў той факт, тое, што я ведаю, што гэта агучваў адзін чалавек. Я такі, бля! Там ж чутна. Пачакай, усе ведаюць агучку «Кураж Бамбея». Там увогуле. Гэта не тое. Слухай, яго ж... Не, гэта не тое.
Я разумею, у яго лепей атрымоўваецца. Так, ты, я не разумею, навошта ты гэта ўсё робіш, навошта ты гэтым займаеш. Каб ты разумеў, зараз спадары хаты просто сыходзяць з хаты. Вы куды? Ты шмат чаго прапусціў. Слухай, пасля зорнага дэсанта выйшла шмат чаго. Пасля зорнага дэсанта магу табе параіць паглядзець. Пачакай, пачні з Твілайт. Гэта змярканне, першая, другая і, напэўна, трэця часткі ўжо ёсць. Я не. Нават і не спрабуй. Я нават, на якой бы нават, калі падчас перагляду мне будуць бясплатна ежу даваць, я такі, не, я не збіраюся гэта глядзець. Вось. Мы думаем паглядзець і другую частку, толькі, ведаеш, пад піва з той умовай, што калі крынжуха, калі ёсць крынж, то мы п'ём. Вось калі камусьці хтосьці ловіць крынж, то мы просто пачынаем, піць піва. Вы будзеце сраку праз 2 хвіліны, мне падаецца. Мы так і думалі, праз 20, ладно, не 2 хвіліны, вядома. 20 хвілін ўжо будзем накіданыя, вось. Бадзягі, ой, бадзягі, як я кайфануў ад гэтага фільма. Я так і не паглядзеў да сих. Насамрэч шмат што выйшла. Я просто зараз нейкім такім ступары і... Не, ёсць. 10 там, карацей, яно ёсць. Там нешта выпускала новае відэа, яркі, дарашэнне. Я рады за хлопца, малайчына. Вось. Але не прадаецца. Але я яго не гляджу. Просто я зайздрошчу. Давайте. Слухай, я один раз зайшоў на яго стрым і такі ён слухаў нейкі олдскульны рэп. Я такі, дзядзька, паслухай 36 Mafia. Ён такі, не, я гэта мне такое не падабаецца. Дзядзькі. Не, слухай, калі не падабаецца, значыць ён ведае, што. Я не ведаў, што гэта такое. Ён потым паслухаў такі, гэта цудоўна. Ладно. Тут добра. Аб чым я хацеў паразмаўляць. Слухай, у нас жыві, пахлопай. Пахлопаў табе нормально мусіць стаць. Ну дык вось, аб чым. У нас з'явілася нейкая такая маленькая традыцыя нешта прасоўваць крыху, ведаеш, такое беларускае. Можа, што-небудзь, што мы новае знайшлі. Што? Сапраўды? Беларускае прасоўваць? Так. То бок, я не кажу пра нейкі, не ведаю, каласы пад сярпом твайму сраку. А я кажу пра контент. А такое ёсць? Я б пачытаў. Каласы ў твою сраку. Бля. Так. Класіка... у новай афарбоўцы. Гэта сучаснае выдавецтва ПГ. Дык вось. Лацінкай. Не, там прыбежыць адзін дзядзька і скажа, вы шо, ахуелі? Ціха, все, не падымаем гэту тэму. Я з ім знаёмы, я яго паважаю. Для мяне гэта вельмі балючая тэма, таму што Лёша такі кожны раз, да бля, забей, такі, я не магу. Вось. Ведаеш, 0 дзён без узгадвання. Ну так вось, аб чым гэта я? Я зразумеў пасыл, трэба кагосьці ці штосьці парэкламіць. Колькі хочаш, так? Каго хочаш. Ёсць, я прям зараз знайду гэта... Відэадарачкі з тыктоку, дзе мужыкі накінуліся на яе сподню. Я не разумею яе, блядь, прэтэнзій, бо там цудоўны эратычны контент. Ёб твой раз, пра што там можна яшчэ спрачацца. Ідзіце ўсе ў сраку. Ось. Я паглядзеў, атрымаў задавальненне, тыпу. Я нічога не напісаў, але... Ну там же не на гэта быў, тыпу... Та я разумею, але... Блин... Нельга про такое маўчаць, ё-моё, карацей, што я хачу парэкламіць. Быццам бы, калі б іх не было, ты б такі, ўсё норм. Я б, нават калі б там голае ўсё было, я б не дрыгаваў, павер. Зразумееш, чаго я не зразумеў? Я не зразумеў таго, што яна выклала гэтае відэа, прыбежалі мужыкі, якія такія, у цябе трусы бачна.
Ну, бачны. Ну, Адарачка такая Нормально. піша, бля, ну, вы крыху паехаўшыя на гэтым, у вас, ну, гэта ўжо маімі словамі. Яна, магчыма, цалкам мае рацыю. Тыпу, у вас сперматоксикоз, хлопцы, ну, тыпу, гэта вар'яцтва. Ёсць і І такое. прыбяжалі іншыя Ёсць хлопцы, і такі, такое. ты сама гэтага хацела. Ой, бля, все, Бля. ладно, зараз пачнецца. добра, мы Віктім не- блеймінг, шеймінг і Так, паехалі. Мы не аб гэтым. Ты Ай. хоч, новы контент. Мы не аб гэтым. Ну, Дай Да. договору. Цудоўны панкушны гурт Рэха. Назва альбома «Прорва». Паслухайце ўсе, ёсць на Music, YouTube Music. Можа быць, я 6 ідзей, я просто Music YouTube карыстаюся. гэта нейкае Міні-альбом вар'яцтва, як ты «Прорва» ад карыстаешся. гурту Рэха. Рэха не там, дзе Такендан хандрусь, а крыху іншы. Я нават прям зараз возьму і дашлю, і прям мне вельмі зайшоў, я слухаю яго ну, не раз за апошнія некалькі дзён. Гэта то, што тычыцца музыкі. Ёсць такі канал DIY, лепшы ці найлепшы беларускі блогер, ён так і называецца. Як Там самаўпэўнены, хлопец, слухай. Ну, чаму? Пачакай. Назва не занятая, можна. Гэта яго назва? Вось, Ці гэта там- ты ад себе дадаў? Не-не-не, гэта сапраўдная назва каналу. Бля, добра, Там мы першы хлопец, гікаўсы. Ну. Ну, першы гікус. Там хлопец, ну, карацей, всякія DIY-ныя штукі выкладвае, распавядае там пра ремонт, у сэнсе там нейкіх там прыблуд, Мгм. так бы мовіць. Вось, у 3D-прынтару яго нават ёсць, пра яго расказвае, наколькі я памятаю. Вось, што яшчэ за апошні час мне трапілася? Пачакайце. Янка Дарашенко вядзе Блядь, тэхнаблог. Што? Так, слухай, я сёння Вінду, нешта там яшчэ. Я пра сёння Samsung. хацеў знайсці, ну, я забыў, як яго прозвішча. Вось, і я пачаў шукаць, і я наткнуўся на Ютубе на яго тэхнаблог. Я такі, ого, нечакана. Вось, ну так. Дарэчы, мы з ім размаўлялі пра тое, што мала тэхнаблогінгу, і ён, паходу, прыслухаўся і вырашыў нешта І Гомзік пачаў збіраць клавіатуру. Гомзік пачаў збіраць клавіатуру. Бля, калі-нибудь Дарэчы- Гомзік збере дэмакратыю. Я веру в Гомзіка. Гомзік збярэ новага кота калісьці. Ой, так, гэта... Прабач, Алексей, але мяне просто раскалбасіла з гэтага жарту з твайго. Ну, я рагатаў вельмі моцна. Так, пан Гомзік у нас займаецца... Гэта можна лічыць DIY? Таксама нешта Гэта можна такое. лічыць... Ну, вельмі блізка. Бля, хлопцы, паглядзіце, як шмат у мяне грошай. Ну, клава сапраўды файная. Ну, не, Тыпу, ніякіх спрэчак няма. Вось. Я так сказаў, блядь, чалавек, які набыў сабе Sony PlayStation. Што? Новую. І што? Як Ну, вось набыў, такі што. прадаў. Мы яшчэ аб гэтым Вось. размаўляем крыху. Мы яшчэ пра гэта паразна. Слухай, я сабе хачу трэці мікрафон набываць. Адгавары ад мяне. Не буду. Ну, Набывай. хутчэй за ўсё гэтага не будзе, але гэштальт не закрыты. Мы ў частцы для патронаў размаўлялі пра незакрытыя гэштальты. Калі што, падпісвайцеся на патрон першага гікаўскага. Йоу. Вось. І уступайце ў наш клан. Так, мы Шчыра, продвигаем... блин, я хочу, ведаеш, слухай, я не ведаю, я хочу взять нейкі там адпачынак на месяц, поставить на паузу патроны, просто пераглядзець, пераслухаць усё і перагуляць. У тебя уже был, не? Во што я... Ну, на што не хапае часу. Бо, ну, ведаеш, я такі прыхожу з працы, такім, пагуляць в Helldivers, пакатацца на ровары, пагуляць з жонкай, альбо агучыць чарговы стендап. Ну, напэўна, зраблю апошняе. Я так разумею, до жонкі ты ніколі не дахадзіў, так? Сёння хадзіў. А, ты да яе прям ходзіш. Так, гэта... Бля. Мы з Тамарай ходзім парай. Так, вось. Ты пра ад 0 до 60? Але гэта выглядае прыблізна так. Ці ад 60 до 0?
Ад 60 От 60 до 0. бля Нуля. нулю прабачце. Шо хуёво? Слухай, мяне сёння гэта вельмі раз'ебала. Я гэта глядзеў сёння зранку. Вось, ну калі на працу У ехаў. яго ёсць... Я сёння працаваў, сёння субота, У калі яго- што. Я прачнуся ў 3 гадзіны ночы, блядь. Зараз 20:18. Я жывы. Пакуль. Пакуль. Ну, пакуль, всё. Пошли. Вось і пасядзелі. Ось бачыце, пра што прыходзіцца праходзіць Ну вось каб ты разумеў. беларускаму андэграунду. Я забыўся. Магчыма, я зноў кагосьці забуду, але за той перыяд, пакуль мы не выходзілі, я забыўся і дагэтуль упамянуць гэтую дзяўчыну. Вось. Але зараз крыху маленькая подводка да яе. Карацей, у тыктоку з'явіўся аккаунт пра гульні у адрозненні ад нашага падкасту. Так, Вось. дарэчы. Першае відэа на гэтым аккаунце было пра маю любімую гульню, якая пазбавіла меня Baldur's гульнявай імпатэнцыі. Гэта Baldur's Gate. Дзяўчына на імя Надзея сказала, што гульня гаўно, не гуляць у ёй. Ну, добра, яна так не сказала. Але яна, ну, там былі тэйкі, якія такая, вось гэта ў гэтай гульне дрэнна, вось гэта. З чым я вельмі не згодны. Але пасля гэтага, ну, не будем лічыць гэтыя відосы ў яе. Пасля гэтага пачалі выходзіць добрыя відосы. Добры. І по Baldur's Gate быў добры відос. Просто я вельмі люблю Baldur's Gate. Вось. І карацей, гэта дзяўчына, якая у сваём тыкток-канале распавядае нешта гікаўскае, ну, то бок, нешта пра відэагульні. Яна распавядала, чаму вам патрэбна набыць, калі я не памыляюся, Ведьмара, выключна на Switch. Вось, яна распавядала пра нейкую гульню ад Disney, я не памятаю, як яна ўжо называецца. Яна распавядала пра новы Асасін, які, ну, асабіста мне... Блин. Што гэта было? Так. Ага. Што за гук быў? Я сказаў, блин, і я ўспомніў, як я хацеў пагуляць у новага Асасіна, так? Перед этим быццам бы у тебе, не ведаю, кішка вывалілася. Добра. Вось такі. Вам лепей ведаць з мужикамі на заводзе, якія там гукі пры гэтым адбываюцца. І на гэты відос по Baldur's Gate адказала іншая дзяўчына, пра якую я забыўся узгадаць у нашым мінулым падкасці. Гэта дзяўчына на, я не ведаю, пад нікнеймам Котсін. Кот Сін. Вось, яна робіць вельмі утульныя гэтыя. Я забыў, як называецца гэты жанр відэа. Летсплей? Вось, так. Яна робіць вельмі утульныя летсплей на Ютабе. Вось, там па некалькі гадзін. Можаце паглядзець. Гэта, ну, гэта смешненька. Гэта вельмі утульна. І вось, як ты казаў, на фон нешта, гэта, ну, прям кайфы, бо час ад часу я бываю, яе відосы мне залетаюць у тыктоку, я такі, ну, то бок, гэта відосы, якія я не праматую звычайна. Вось. Ну, і яшчэ яна мяне шантажыруе. Добра, не. А быў некаторы выпадак, калі я ёй даслаў не тое, што трэба было. Вось. Яна, калі яна гэта чуе, яна зразумее, аб чым. Вось. Бля, дядька, слухай, гэта мне падаецца, гэта ператворыцца ў нейкі такі не тое, што асабісты, лакальны мем такі, вось. Бо іх з ім, так гэта файна. Гэта файна. Потым, што яшчэ? Слухай, яшчэ. Мне не было чаго рабіць, неяк. І я такі, трэба нешта паглядзець на Ютабе. Я адкрываю YouTube, і першы відос, які мне трапляе на вочы, гэта агучка ад Жужеля, мультсерыялу ад Facebook TV, ці неяк так гэта херня называлася. Нібыта чалавек. Бляха-муха. Слухай, я залпам паглядзеў усе на той момант, гэта было 19 серый, калі я не памыляюсь. Я залпам паглядзеў усе гэтыя 19 серый. Калі вам падабаецца, ну, нешта кшталту Рыка і Морці ці Gravity Falls, гэта такое вельмі лёгкае гледзіва. Я не ведаю. Прыдумаем слово гледзіва. Все файна, ты все правильно сказал. Ну, так, гэта, каб вы разумелі, гэта
міні-мультсерыял пра дзяўчынку-падлетка, якая у адзін момант сюрпрайз выяўляе, што яна іншапланецянка. Вось. І вось на ўсім гэтым будуецца ўвесь серыял, то бок сітуацыю, якія натрапляе так далей. Я да сіх не паглядзеў апошнюю серыю, але я вось трэба будзе. Ну, я не буду спойлерить, вось. Дякуй. Тому я тебе не скажу. Апошнюю серыю. Але ад сябе магу дадаць, што дзядзька Жужаль вельмі запарваецца наконт гуку у добрым сэнсе. Вось, там дужа файная гучка, файны пераклад. Аднагалоска, так, але як бы вельмі прыемна. Ось. Згодны. Раю. Я таксама глядзеў гэты серыял, забыўся узгадаць Жужаля, бо, ён для мяне не новы. Я гляджу... Не, слухай, я бачыў Жужаля... Прям з самога пачатку. Большасць беларускага контенту, які я бачыў, гэта быў выключна контент з Твіттеру. Бо гэта нейкія людзі, якія так ці інакш знаходзяцца ў Твіттеры, якіх я час ад часу бачу. Я вельмі шмат разоў бачыў гэтыя анонсы яго новых. Калі ён выпускаў гэтыя гучкі, я натыкаўся на яго твіты аб тым, што вось выйшла новая серыя, але я такі, добра, калі-небудзь, бо мне не падабалася малёка, шчыра кажу. Але потым праз 2 серыі я такі, слухай, не так і дрэнна. Звыкаеш да гэтага. Цікава. Ты узгадаў Gravity Falls? Так. Ты ў курсе, што Gravity Falls па-беларуску агучаная? Так, кавярняй. Дзякуй, кавярня. Ты глядзеў? Так. Час ад часу гляджу. А ты ведаеш, што такое кола агляду? Кола агляду? Не. Ага, кола агляду. Карацей, гэта быў таксама, я не ведаю, суполка беларуска моўных блогераў. Вось. Яны, карацей, спрабавалі рабіць Gravity Falls. На жаль, не дарабілі. Мне вельмі падабалася, як яны рабілі. Вось, кавярня, малайцы, узялі, давялі справу до конца. І правда, што 3-й сезон можа? Я увесь час думаў, што ў Gravity Falls 1 сезон. О, дядька, не, каб ты разумеў, я паглядзеў усе 40 серый, і я такі, як хутка скончыўся сезон. Ён не залпам, а неяк. Карацей, ён вельмі лёгка глядзіцца, і гэта вельмі цікава. Ён цябе не адпускае да апошняга. Вось. Файна. Я карацей нешта думаю, дзіцячае мне сяброўка моя неяк, паглядзі. Да фігня нейкая для задротаў. А потом такі, файная фігня для задротаў. Слухай, ты мне яшчэ скажы, што ты не глядзеў. Гэта мультсерыял, які я хочу, каб вельмі хто-небудзь агучыў, але я за гэта не хочу брацца. Вось, па той бок агароджы. Так хто табе сказаў, што ён не будзе па-беларуску? Ён будзе. І там буду я. Зробім. Ты кажы толькі, каб ён быў да восені. Вось, каб восенню ён уже выйшаў, бо дядька, гэта... Так, вядома, я зараз пайду і такі, все, мне Вадзім сказаў сказаць вам. Правильно, скажы, што не апошнім чалавеку беларускай супольнасці як-ніяк. Вось. Так. Па той бок агароджы, слухай, я пачынаў яго глядзець хіба ў арыгінале, і мне вельмі не спадабалася. Максімальна не мой серыял. Чамусьці, прычым я не мог там зразумець чаму, бо нейкі у яго такія вайбы, таксама Gravity Falls, крышачку такое ёсць. Для мяне. То бок ты яго цалкам не паглядзеў. Так быць. Не, я яго кінуў, але потым, калі ўзнікла ідэя і магчымасць яго агучыць, я ўпісаўся. Такі, давайте зробім. Вось тады і пагляджу. Я шмат чаго чуў добрага і веру, што гэта мусіць быць па-беларуску, якасна і, круто. Слухай, наш падпіснік вельмі хацеў уцягнуць у агучку мультсерыялу. Слухай, гэты мультсерыял
Только не кажы про тое, што я думаю. Гэта пра дзяўчыну прынцэсу. Так. Не, хлопцы, Чаму? не. Чаму? Ну, ён ж Ён вялікі. вялікі, так, але слухай, мне было б цікава просто паспрабаваць такі, ведаеш, цікавы экспірыенс. Вось. Дядька, не трэба пачынаць з вялікіх Та ніхто не кажа, што мы яго адразу. возьмем і перакладзем, ну, і агучым увесь. Ну, тыпу, гэта будзе хутчэй за ўсё. Ну, гэта было бы, бо чалавек, які яго адгледжваў, сышоў у армію. А там неяк не да мультсерыялаў. Памянем. Да, там свае мультики кожны дзень. Вось. Спрабуйте. Ну, слухай, гэта... Это адзіна, што могу сказать. Всего вам хорошего, счастья, здоровья. Вы тут держитесь. Не, ну, слухай. Пачакай, я глядзеў, я яго, дарэчы, таксама да канца не паглядзеў, але я паглядзеў вельмі Я таксама яго глядзеў, але я не памятаю нават назву. Вось, там мне літаральна фігня засталася. Ён цяжкі. Менавіта для агучвання, ён цяжкі. Ну добра, господи, ну мы хутчэй за ўсё яго нават не агучым. Спрабуйце, все, спрабуйце. Я не адгаварваю. Таму яго нават не буду, ну, тыпу, гэта ідэя памерла яшчэ. Слухай, гэта ідэя памерла, як і наша ідэя з тым же самым мы пісалі сцэнар да інтэрактыўнага аўдыосерыялу. Вось, у нас Дарэчы, дзе ўсё яго няма. Смачна піць. Вось. Так, ён памёр з нашымі амбіцыямі разам. Вось, у нас быў вялікі цыкл відэа па, ну, відэагульням з відэарадам, відэашэрагам. Вось, дзе мы цалкам пераказваем сюжэт гэтых відэагульнь, але з, ну, як ведаеш, ніяк, тыпу, вось сёння у нас агляд сюжэту такі-то, такі-то, а мы, ну, як вось гісторыя. Я напісаў цалкам сцэнар пад першы фэйбл, вось, ну, і гэта было напісана ў стылю казкі, вось. Ну так. І гэта было чмурэнна, але гэта ідэя, мы такія, ну, у нас няма ні сіл, ні часу, ні сродкаў на гэта. Ну, вельмі знаёмая і зразумелая рэч. Ну, это нормально. Как ты разумеў, наш галоўны праект выходзіць, я не памятаю, калі там апошні першы гікаўскі выходзіў, 2 месяцы таму. Ну тут добра. Уже ўсё, можна карацей выкладваць заново. Ну так, першыя выпускі. Усё яшчэ жывыя. Слухай, гэта відэаверсія, якую паглядзяць 400 чалавек, ну... 400 чалавек, гэта нормально. Табе што, мала? Хочаш больш расказвай пра сінонімы. Ці пра агарод. У беларускай мове. Ці пра музыку. Чарнуха. Дарэчы, ідзіце, занесіце грошы чарнухі. Вось. Бо міністэрства сепультуры павінен жыць. Выдавецтва Яндоўка. Яндоўка. Хто? AK былое выдавецтва Трасянкус. Ах, все ж таки вы задзяўблі чалавека. Так. Наше прывітанне маленькаму Зянону. Вось, хто не ведае, маленькі Зянон — гэта чалавек, які пераклаў Baldur's Gate 3 на беларускую мову. Выдавецтва Яндоўка — гэта выдавецтва, якое пераклала першую частку Darkest Dungeon таксама на беларускую мову. Як не гэта нечакана на беларускую. Вось. Так што таксама ідзіце, падзякуйце абодвум. Вось. Быў маленькі інцыдэнт, але... Як яшчэ раз новая назва? Яндоўка. Ёпта. Я пайшоў гугліць, бо нешта гэта мусіць азначаць. Вось мне таксама, слухай, мне таксама цікава стала. Раптоўна. Тлумачэнне слова. Ты таксама на скарыг зашоў, так? Так, вялікая медная пасуда для віна, піва, мёду, альбо гэта лаянкавае слова пра вялікі нос. Слухай, магчыма, таму што на аватарцы у іх стаіць Алан Вейк з вялікім носам. Файна. Таксама хлопцы, хлопец, дзяўчына, дзяўчынкі, не ведаю,
як яны сябе пазіцыянуюць. Рэспект і паважуха. Вось, але пераклалі Darkest Dungeon. Вось. А Зянон пераклаў Baldur's Gate 3. І што яшчэ? Слухай, па-першае, я учора на працы амаль не заплакаў на ўзрыд, таму што Ну, такое на працы бывае, я гэта не з-за працы, гэта з-за альбома Лейбоніка. Ну, усе мы ведаем, як ён уплывае на людзей. Але гісторыя не аб гэтым. Я возненавидзеў Лейбоніка да ночы. Вось. Да ночы? Ты ночы. Патлумаць. Гурт ночы. Што не так? Яны зрабілі анонс свайго новага трэку. Бяда. Так, я слухаў. Сам трэк ці анонс? Трэка яшчэ няма. Вось і я аб тым, блядь. Навошта рабіць анонс, ну, умоўна, 1 числа, а трэк такі, ну, типу, 14-го. Чакайце. Скажи мне. Я вось гэтыя 30 секунд, блядь, на рэпіце слухаю. Я адразу заходжу у гэты TikTok ночы, праслухоўваю гэты момант. Потым заходжу у TikTok Лейбоніка і ў яго частку праслухоўваю. Я такі, блядь, калі? Чаму так доўга? Нас увогуле не зразумеюць людзі, которые не ведаюць, што такое Лейбонік. Хто такія Лейбонікі? Паслухайце Лейбоніка. Хто такія ночы? Вось. І ночы. Але, ну, як бы must have. Я у Лейбоніка... І па-другое, по-другое, ты мне нагадаў, типу, як так можна рабіць анонс, а потым ведаеш, типу, асноўную ну, галоўны твор. Не кажы. Ну, бля, ну я ж як бы спамлю ў твітары нарэзкамі з фільмаў, а потым фільмы там, ведаеш, просто 3 тыдні. Я баяўся просто, што ты зараз кажаш, што нешта пра чуму. А вы ж нічога не выкладывалі пра чуму. Лёша выклаў анонс. Ён зрабіў некалькі секунд і выклаў анонс. Чаму я гэта прапусціў? Гэта было яшчэ у элітарнай суполцы. Магчыма, забыўся. Ну, ці ён на Патрыёне таксама ляжыць. Про чуму яшчэ? Анонс. Окей, добра. Вось. Бля, у тебе нейкі... Ты там быццам бы бульбулятор пыхаеш. Я сёрбаю, бачыце. Я сёрбаю. Не ведаю, можа у цябе інгаляцыйныя працэдуры. Ну, дык вось. Але ведаеш, у чым прыкол? Мне ж трэба у деда ужывацца ў ролю, ведаеш. Курва, то бок ты мяне спарадыраваў, так? Свечы там ад гемарою і ўсё такое. Ці для? Про пяткі ж уже была тэма. Ну так вось. Ён выклаў гэты анонс, але відэа, ну, скажу, выключна табе па сакрэту, мы нават не зрабілі і паловы ад яго, бо ў нас просто не стаіць. Я разумею, і вы не мусіце не стаіць, ну і што, ну пасмяяліся, пайграем у ладушкі, спаць пойдзем, нічога з гэтым не бывае, ну з кім не бывае, слухай, гэта ж такое жыццёвая рэч, што, ну, бывае, ну, нічога страшнага. Людзі дарослыя, як-ніяк. Вось. Так вядома, што з гэтага? Рабіць нейкую катастрофу? Не. Паспрабуем кажу я сабе кожны раз. Ну, сапраўды. Гэта праблема, у которой вырашэння няма. Мы ўжо гэты увесь тэкст, мы ведаем, як ён выглядае, гэта відэа пра чуму. Мы ведаем увесь тэкст. Ну, а тое, што вы не паглядзелі, гэта ваша праблема. Ну, гэта, ведаеш, лішняя нагода падпісацца на Патрон. Каб, можа, там яшчэ адзін які-небудзь анонс выйдзе. Цалкам я дапускаю думку, што калі гэта відэа ўсё ж такі даробіць, калі яно даробіцца, то гэта вось, то гэта будзе выключна для Патрона. Хутчэй за ўсё. Я дапускаю такое. Хутчэй за ўсё, таму што нават на дадзены момант, ну, тут нам можа за гэта вельмі моцна прыляцець. Ну, я разумею, так што можа і мне, як бы, чарга дойдзе. Я думаю, што ёсць усё роўна нейкія спісы, па которых, ведаеш, просто пальчыкам так вядуць, такі... Сёння ты. І
абсолютно похер. Так, ну, типу, ўсё указвае на гэта. Так. Вось, ладно. Мы падкаст пра гікаўскае, давайте, пра беларускую якраз. Гікаўская ніша. Пачакай, што яшчэ было цікавага? Што яшчэ было цікавага? Слухай, я знайшоў... Ну, вось я табе падзяліўся. Рэха, гурт Рэха. Дарэчы, гурт Рэха, гэта панкі. Гурт Рэха ведае пра існаванне Андруся Такінданга? Нічога ў іх каліны выбіралі сабе назву не ёкала? У яго таксама гурт Рэха, ёпта. Ну, слухай, можа, яны не ведаюць. Хопіць нам вожыкаў аднолькава. Калі выдавецтва Трасянкус з'яўлялася, мне падаецца, ну, каб ты разумеў, маленькі Зянон раней заняў гэтую назву. Але, ну, добра, ён і прыдывіў, і яны такія, прабачце, мы перайменуем. Вось. Якія адэкватныя людзі ўсё ж такі трапляюцца. Так, у Твітары ёсць такія... Ну, гэта прям рэдкасць. Што яшчэ? Слухай, што я ў Твітары, дарэчы, калі ўжо пра Твітар, што я ў Твітары бачыў? Я бачыў, як Патэльня пытаў... Патэльня, гэта таксама блогер. Ну, слухай, мне падаецца, ён уже вельмі шмат даўно не футблогер. Ну, у яго мядведкі на гародзе, ну, трэба ж разумець чалавека. Ён яшчэ гэта ў руках трымае, бля. Фу, блин. Я могу, ведаешь, я могу взять змею, там, рапуху, павука. Павуку могу взять, мне як бы пофігу. Але вось гэта вось насекома іншапланетнае. Бля, скажи, что ты боишься яшчэ хрушчэй. Не, іх не. Яны мілыя. На вусиками казачыць прикольно. У мяне просто мой... Каб ты разумеў, мой лепшы сябр, ось, калі прыходзіць май, ён просто ходзіць, ну, я не ведаю. Мне падаецца, што амерыканцы, калі воевалі у гэтым, дзе гукі былі? У Хайлдайверс. Хай будзе. Вось. Яны па джунглям хадзілі менш асцярожна, чым ён ходзіць, калі майскія жукі вылезаюць. Бо ён такі оп. Ён ухіляецца ад іх. Слухай, ты мне ад іх ухіляецца, ты мне зараз нагадаў пра ухілянт. Мядведку трэба дадаць у Хайлдайверсу наступным патчы. Гэта будзе прям... Да нема, ты што? Калі б яна была там... Ты што? Бля, слухай, у мяне такое лайно з жабамі. Я не магу. Я просто... Ну, я не могу сказаць, што я кайфую. Я не тое, каб ну, як бы... Калі трэба, я возьму, ведаеш? Але, ну, типу, гэта не кот, якога прыемна я не могу. Я аднойчы, мы былі на шашлыках, і мне сяброўка кажа, ідзі у хату, возьми там, ну, умоўныя талеркі. Вось, я просто падыходжу да дзвярэй, там сядзіць жаба насупраць. Ну, яна маленькая, яна, ну, вось, прыблізна, вось, як мне казалі, яна вось такая. Але бачу я яе, ну, прыблізна, вось такой. Не ружовай, а великай. Вось, і я такі, я не пайду туды, я не, усё, я больш туды не зайду, там, магчыма, ёсць недзе жаба. Вадзім, у Польшчы на зборы трускаўкі цябе не чакаць. Не, слухай, я табе больш скажу, я трускаўку ненавіджу. Я яе не ем. Я не магу яе есці. Я трускаўку ў сваім жыцці спрабаваў толькі 2 разы. І 2 разы, ну, калі я кажу аб гэтым, усе такі, да то ты за агароды не спрабаваў. А ўсе гэты 2 разы якраз такі былі з агарода. Так, можа, табе не смачна проста траплялася? Не, яна, тыпу, вялікая, чырвоная. Я такі, ну, я адчуваю пластык. Я не магу, мне вельмі не смачна. Вадзім перахварэў ковідам яшчэ да мейнстрыму. Яшчэ да ковіду. Ну, але бананы, слухай, залетаюць, ой. А калі есці трэба іх будзе яшчэ, ох. Жарту за 300. Слухай, мне... Я сню ўвесь час адзін жахлівы вельмі сон аб тым, што я спрабую банан, а ён вось мае смак... Клубнікі. Так. Гэты вось вельмі пластыкавы хімозны смак. Вось, і я такі,
блядь, я больше ніколі не змагу есці бананы. І кожны раз, калі я набываю бананы, я такі, так, я раблю першы кусь, і калі ён апынецца такім, як мне ён і сніў, я такі, ну, я выкидываю, я адмаўляюсь ад бананаў. Усё. І кожны раз для мяне гэта іспыт, бо, ну, типу, а калі гэта здарыцца насамрэч, калі гэты смак мне не сніцца, а ён такі ёсць ну, типу, гэта, ведаеш, гэта як калі я кідаў паліць, мне першы час сніўся сон аб тым, што я палю во сне. І я прачынаўся пасярод ночы у 4 ночы, і я такі, бля, ну, я трымаўся 4 тыдні, навошта я папаліў? А потом такі, ой, струк зым, працягваем. Дзе мы? Ну так вось, твой сон, блядь. Мне недавно снілася нейкі сон інтраверта. Мой сон, так, мне сніўся... Я глядзеў кіно. Струк, блядь, што табе снілася? Не, просто там ува сне быў сыр. Карацей, уяві сабе, я глядзеў... Ты як гэты чувак з Чіп і Дейла, блядь? Там быў... Я глядзеў кіно пра нейкага чувака, который жыў у пячоры, і ўсё адбывалася ў нейкай Францыі. Гэта выжыўшы? У пячоры. Карацей, чувак, который жыве ў пячоры, ён, у яго з сяброў толькі 2 ваўкі, которые да яго прыходзяць з суседняга лесу, ён там з імі, я не ведаю, тусуецца. Вось. Ён робіць сыр, прадае сыр у вёсцы бліжэйшай, так? І калі да яго... Гэта реально, гэта просто ўвесь сон, гэта ўсё, што я бачыў. І да яго у пячору пачынаюць прыхадзіць турысты, ну, бо ён стаў такой мясцовай знакамітасцю, што тут жыве нейкі такі адшэльнік, які варыць сыр, і, тыпу, ну, нелюдзімы такі. І яго это задзяўбло, ён просто пакідае ўсё і сыходзіць у іншую пячору, жыць падалей ад людзей. Всё, у гэты момант я просто... Бля, атрымліваецца шыла на мыло? Атрымліваецца шыла на мыло, яшчэ і заробку пазбавіўся. Я не ведаю, што гэта было такое, тыпу, ну, сон інтраверта якогось... Бля, слухай, ты просто маё жыццё амаль апісаў. Ну, просто уяві себе, жыве чувак, і да яго пачынаюць прыхадзіць людзі, там фоткаюцца ў інсту, і он такі, всё, карацей, я сыходжу далей у лес. Ну, я кажу, гэта літаральна маё жыццё. Так ты аказаўся ў Вільні? Падалей ад людзей? Калі ў маю печеру прыходзяць, яны таксама пачынаюць са мной фоткацца, каб упэўніцца аб тым, што я жыву, блядь. Вось так. Вось. Ой, а з навінак больш мне няма што табе сказаць. А ў мяне ёсць. Не, стой. Ёсць, пакуль не забыў. З кіна навінак будзе агучка. Я не ведаю, можа да таго моманту, калі выйдзе гэты падкаст, ўжо і агучка з'явіцца. Fall Guy з Райаном Гослінгам, Каскадзёр. Вось. І што мы яшчэ? Код 8 другую частку будзем выпускаць. Спадзяюся, хуценька. Я першую так і не паглядзеў. Ну, слухай, гэта увогуле не тыя фільмы, якія на слуху, ведаеш? Ні разу. Я гэты фільм, я табе ўжо распавядаў, мне падаецца, гэта было на стрыме ў Гомзіка, а тым, што я гэты фільм часткова паглядзеў у Твітары, ой, блядь, у Тыктоку. Вось. А потым я ўбачыў вашу агучку, я такі, так, нешта знаёмае, і я пачаў гугліць, я такі, гэта той фільм, які я паглядзеў часткова у Тыктоку. Там гэта фільм увогуле цікавая гісторыя. Там яны спачатку знялі ў 2016 годзе караткаметражку, таксама назвалі яе Код 8. Ось, потым у 2019 яны знялі першую частку, таксама Код 8. У 2024 уже з дапамогай Netflixу яны такія, ну, Код 8, частка 2. Прычым, што мяне... Бля, гэта ведаеш, гэта як бацькі, якія называюць сваё дзіцё іменем бацька. Ну, типу, Владимир Владимирович. Блядь, вельмі благія асацыяцыі. Ніколі так не рабіце. У мяне на працы ёсць чувак, я сёння даведаўся тое, што ён Васілій Васильевич. Нормально. Я такі, у цябе ў бацькоў няма фантазіі. Ну, гэта не дзеля таго, каб кагосьці абразіць. Мне просто не падабаецца імя Вася. На то ёсць свае прычыны.
камусьці не падабаецца імя Нікіта, а камусьці не падабаецца знак зодыаку Дева. Ну, то бок. Идем далей. Я, дарэчы, Дева. І я Вадим. Я п'ю. Я чамусьці п'янею ад гэтага піва. Да нет, табе просто ты Я не спадзяюся, блядь, выспаўся. што яно Ты не безалкагольнае. выспаўся, табе жарко. Ось, і Неалкогольное. тебе просто крышачку развезла. Ну так, мяне крыць. Яшчэ фішка гэтага фільма ў тым, Што ты фыркаеш? я ж вошну. Я ж фыркаю. Недавно бачылі, дарэчы, з Гомзікам разам шлі, бачылі вожыка. Ну, вожыка просто на дарозе. Міма люстэрка Жывога праходзілі? не расціснутага, не. Бля, я, дарэчы, расціснутага. Ну, я таксама не раз. Ён такі смешны, дарэчы. Вось, і ён жывы. Гэта як чалавек убачыць чалавека, блядь, збітага, ён такі, ну, ён такі смешны. Ну так. Ну, ты ж вожык, ты бачыш Вось. свайго. Гэта самае. І ён, ну, напужаны, напружаны, не ведаю. Я яму пачаў фыркаць, он пачаў падпрыгваць. Такі тык-тык-тык пад кожны гук. Пад кожны фыр ён такі... Што ты сказаў пра мою мать? Гэта было вельмі смешна, насамрэч. What you say about my mother? What did you say about my мамка? Мамка. Вось, прычым у гэтага кода 8 яны свапнулі персанажаў галоўных. Адных з галоўных, не ўсіх. Карацей, тыя, которые былі добренькімі ў кароткаметражцы, сталі злымі у поўным метры. Звычайная справа. Звычайная справа. Часто ты такое бачыў? Так. Ну, слухай, калі добры персонаж становіцца злым, благім. Ну, гэта звычайна пасля выбараў. Ой, так, там хутка у Байдена. Добра. Мне ўвогуле нічога не цікавіць зараз, акрамя, ведаеш, агучкі, смачнага марозіва. Вось. Слухай, дядька, у мяне за адсутнасці грошай я так давно не ел марозіва. Сказаў чалавек, блин, які купіў і прадаў. Дарэчы, так, ну, слухай, я прадаў яе ў рассрочку. Растэрміноўку. Ты зразумеў. Разумею. Гэта растэрміноўка? Растэрміноўка. Я буду вам сёння душніць. Можна душніць? Можна хвілю олегам пабыць? Ну, паспрабуй. Ой, буду вас. Я заўсёды могу тебе адключыць. Бамбі сабе сам. Не, я не буду. Калі не, то не. Як бы мне пофіг, это ж як бы ваш... Бамбі сабе сам. Ваш проект. Што сказаў Зеленскі жыхарам Донбасу? Так і было. Ну так вось. Наш подпіснік Алекс у Твиттары напісаў мне, што ну, можа, ты хоць зменіш сваё меркаванне наконт PlayStation пасля таго, як я набыў. Я набыў сабе PlayStation 5. Дзеля таго, каб гуляць у Helldivers. Па-першае, Helldivers гэта добрая гульня, я уже пісаў аб гэтым сваім твиттары. Гэта добрая гульня на той выпадак, калі у вас ёсць кампанія, з якой вы можете гуляць. Па-першае, па-другое, увесь фан у гэтай гульне ствараецца выключна, ну, большасці выключна Friendly Fire'ам ці нейкімі дзіўнымі сітуацыямі, як ты паміраеш ад выбуховай хвалі ці яшчэ чагосьці. А па-трэцяе, гэта гульня, у якой вельмі шмат багаў. І чамусьці усе лічаць, што як смешна. Мне здаецца, яна яшчэ не выйшла з тэставання. Ну, тыпу, гэта нейкі умоўны ранні доступ. Дядька, яна не выйшла з тэставання, але яна, ну, каштуе як... Ну, яна не каштуе як па full прайс, яна каштуе 40 евро на дадзены момант. Ну так. Але... Ну, прабачце, хацелось бы, каб за гэты час уже хоць нешта зрабілі з гэтым. Бо... Гэта смешна першыя часы, гэта смешна першыя 10-20 катак. А пасля гэтага, калі ты чарговы раз паміраеш ад таго, што твой персанаж праваліўся праз тэкстуры, ты губляеш усё, што ты накапіў. Ну, добра, калі гэта 3-ці 4-й ўзровень складанасці. Альбо калі... Вось, а калі гэта якія-небудзь аўтаматоны і гэта 8-й ўзровень, і табе рвуць сраку, літаральна. Альбо калі ты вылетаеш просто. Ну, Вось так, слухай, ну праблему з выльтамі я ведаю тое, што яны пафіксілі, калі я не памыляюся.
Вось, але да сіх ёсць праблема з усім астатнім калізіяй. Так. Ой, побачым, што будзе. Яны там рыхтуюць нейкія... Я не кажу, што гэта дрэнная гульня. Гэта гульня добрая, але ну не на дадзены момант і не ў той момант, калі вы адні. Ну, то бок, калі вы такія, сябры, гоў гуляць. 3-4 чалавекі разам парагатаць, пазабіваць рудзі з гранатамёта. Файна. Гэта раз'ём. Так. Ну. Гэта весела, насамрэч. Вось дзеля гэтага... І мы не пра Helldiver. Што? І мы не пра Helldiver. Ён у іншым горадзе, што мы яму зробім? Вось, ну, я б сказаў, у іншым вёскі. Хутар, вось, я намагаўся згадаць назву канала. Слухай, там не трэба ніякага гранатамёта, ён адзін там разносіць усё так, з уласнымі рукамі. Сарай развалараціў. Што жукоў касіць, што траву. Неважна. Он яго да патэльню ў адну вёску. Так, слухай, гэта ж... Ні медведак, ні вокон. Гэта, слухай, гэта будзе сапраўдная стрым-хата. Бля, калісьці былі стрым-хаты, слухай. Было такое. Ёкарны бабай. Слухай, калі... Ну так вось. Пачакай, калі рабіць нашу беларускую стрым-хату, каго б ты ўзяў? З кім бы ты заваліўся б там на пару-3 дні, я не ведаю колькі. На ложак. Ну, это мы. А яшчэ хто? Тут без варыянтаў, тут няма каго абіраць. Слухай, вельмі цяжкае пытанне, бо для мяне большая частка, я ўжо казаў пра гэта, мне падаецца, што большая частка YouTube будзе глядзець на мяне вельмі коса з-за майго гумору. Не, ну насамрэч, слухай, я жартую весь час, у мяне я свой гумар больше у бок такога хеклерскага, ведаеш? Ну, тыпу, ты ведаеш, хто такія хеклеры? Я ведаю, хто такія доплеры, а хто такія хеклеры? Допельгангеры, ты пра гэта? Ну. Не. Хеклеры — гэта людзі, якія на выступах стендап-комікаў нешта выкрыкваюць з залу. Гэта хеклеры называюць? А ў мяне... Так, гэта называецца... Назва, гэта... Ну так, вось. У мяне весь мой гумар, большая частка ўдалых маіх жартаў пабудаваныя выключна на нейкім выкрыківанні. Карацей, у школе быў тым хлопцам, который з парты... Слухай, я ў школе быў вельмі такі добры вучань. Каб ты разумеў, я 11 год хадзіў выключна ў бруках. Ну, файна. Рубашка, як? Ну, кашуля. Кашуля, так. Брукі з выпускнога. А калі бацькоў не было, я такі, джинсы, анархія! Выпускнога брукі. Ой. Цяжкае пытанне. Так вось, PlayStation 5. Так, ну. Яна была у мяне, падаецца, месяц, калі я не памыляюся. Я за гэты час прайшоў Detroit Become Human. Гэта, ну, такі добрае інтэрактыўнае кіно. Я не кажу, што гэта 10 з 10. Усё бяжыце, набывайце, вам гэта трэба. Не, калі вам падабаецца інтэрактыўнае кіно, то, ну, можна набыць, калі будзе якая-небудзь зніжка, ці... Мне вельмі падабаецца. Я і набыў, дарэчы, за 4 еўра. Ну, файна. Яно таго варта было цалкам. Так. А потым я даведаўся тое, што яна ёсць у PS Plus. Вось. Потым я пагуляў, мне падаецца, гадзін 30 у God of War першы. І як? Я такі, цудоўна, добра, ну, тыпу, ведаеш, такая дубільня, каб вечар пасядзець, ні аб чым не думаючы. Но гэта да таго моманту, пакуль ты не пачынаеш сустракаць іспыты з валькірыямі. Гэта, тыпу, умоўна, убер-босс, якога табе трэба, каб табе яго перамагці, табе трэба, ну, вось, прям напряжся. Вось, напружыцца. А я такі, ну, і сюжэт больш-менш, ну, тыпу, тыповы такі, ён зразумелы, ўсё, ну, відавочна. Слухай, я так кажу, таму што я ведаў сюжэт God of War яшчэ за год да таго, як набыў PlayStation.
Ты прайшоў на Ютубе. Ну, не, слухай, я не то, что праходжу на Ютубе, я просто гляджу разболы вось, ролу. Ой, блядь, ролу. Лору. Ролу. Наадварот. Ця ўжо плюшчыць. Так. Мне вельмі падабаецца інтэрактыўнае кіно, я вельмі чакаю Wolf Among Us другую частку. Другая частка, бля, вельмі так, чакаю, як так. толькі адразу набуду. Так, я яго прайшоў разы 3. Life is Strange, Wolf Among Us. Вот до Детройта я Вось, яшчэ не дабраўся сам. Не ведаю. Слухай, я из Life Strange я прайшоў некалькі разоў першую частку. Вось. Да іншых я нават, ну, я іх не кранаў. Я такі, не. Што тычыцца тэмы кіна, ну ладно, гэта не зусім пра кіно. Я набыў сабе дыск Elysium. Бля, так. Я не разумею, як у гэта можна гуляць. Пайшоў нахуй. Бля, дядька, гэтая гульня літаральна, ну, добра, я казаў, што Baldur's Gate вылікала мою гульнявую імпатэнцыю. Не, гэта быў спачатку, я пачаў гуляць у дыск Elysium, а пасля я ўжо пачаў гуляць у Baldur's Gate 3. І дыск Elysium мяне прям раз'ебаў. Ён круты. Не, ён круты. Мне вельмі спадабалася тыпу тая частка, дзе ён пачаў выбіваць плячом дзверы і тыпу табе тыпу робіцца блага. Ты хочаш працягваць? Я такі, так, хачу. Ён памёр ад сардэчнага прыступу гейм-овер. Я такі, опа, а вось гэта мне падабаецца. Слухай, яна ў мяне, гэтая гульня разблакавала ў мяне ўспаміны, пра якія я вельмі доўга, ну, я іх вельмі далёка у сябе закапаў. Вось. І гэтая гульня просто адной ачыўкай яна іх прабудзіла. Прикольно. Вось, я такі, бля. Гэта файна. Гэта значыць, што ёсць нешта ў такіх гульнях. Не то яна паўплывала вось менавіта на мой мірапогляд, светапогляд. Гэтая гульня, ну вось, яна крыху да паўплывала. То бок гэта не тая гульня, якая ты прайшоў і забыў. То бок табе... Я ўпэўнены, што я яшчэ павярнусь да яе. Ну, магчыма, я таксама. Калі невядома. Я яшчэ дам шанец. Просто у мяне зараз Red Dead Redemption вісіць недапройдзены, але ўжо хутка яго прайду. О, курва, слухай. Red Dead Redemption. А ты першы раз яго праходзіш? Я яго праходжу першы раз. Ты мне скажы, пасля таго, як я скончу сюжэтную частку, там яшчэ, ну, тыпу, можна будзе там на рыбалку схадзіць, ведаеш? Калі ты скончыш сюжэтную частку за Артура ці не за Артура? За Артура, там ёсць яшчэ нехта? Так, там ёсць яшчэ нехта. Окей, ну за Артура, так. Караці, калі ты скончыш гульню? Не. Сюжэтную? Ну, так. Добра. Бо я хачу яшчэ парыбачыць. Мне падабаецца ездзіць, ведаеш, лавіць рыбу. Бля, у нас ёсць знаёмы, у якога... Ну, ён у Red Dead Redemption, ён такі, мне не падабаецца, вось, ён у кіберпанку. І ён у куберпанку, вось у нашага іншага знаёмага ёсць яго аккаунт усталяваны на тэлефоне ад PS, і ён увесь час, яму просто цікава, колькі ён гуляе, і ў яго кожныя выходныя недзе на 20 гадзін павялічваецца час у гульне кіберпанку. На дадзены момант у яго больш за 500 гадзін баляць у кіберпанку. Я не разумею, што там можна рабіць 500 гадзін. Што там рабіць? Дядька, я не ведаю, я за 120 ці за 130 гадзін я закрыў цалкам увесь контент галоўнай часткі та увесь контент Phantom Liberty за 130 гадзін. Увесь контент, ну, бля, добра, не увесь контент. Вельмі не спешаючись, не роблячы усе гэтыя вось рыбалкі, я ніколі не хадзіў на паляванне ў Red Dead Redemption, бо, ну, крафт там цалкам не трэба. Вось мне гэта ў імі падабаецца, то што гэта элемент гульні, які ён ёсць, але ён вельмі не абавязковы. Вось. І гэта раз'ёбна зроблена. І я вось прайшоў Red Dead Redemption цалкам, ну, сюжэтную частку, я яе прайшоў за 90, мне падаецца, гадзін. Ну, цікава. Я патрогаў яшчэ Ghost of Tsushima
вельмі прыгожая гульня. Калі у вас ёсць магчымасць пагуляць на кампухтары, то набывайце на кампухтары. Вось так. Потым я патрогаў крыху Bloodborne, тому што я вельмі доўга хацеў, мне спадабалася, але ну гэта Souls-like мне крыху неяк ведаеш. Ну ён лягчэй, чым Dark Souls. Вот так. Окей. Так, бо там ёсць такая цудоўная механіка, як, ну, умоўна, я дакладна не памятаю, як гэта называецца, але умоўна назовем гэта вампірызмам. Вось, то бок, калі цябе прилетает плюха, у цябе ёсць некаторае акенца, якое ты можаш даць плюху назад, і табе ХП восстановіцца. Вось. І за закон гэтага ты можаш адхілівацца. Але я такі, ну, добра, але увесь лор Bloodborne, увесь лор Dark Souls я ведаю. Таму я такі, добра, але гульня трэба. Блин, дорогая, я зараз гляджу, холера. Нормально так каштуе. О, курва, Фредді Фазбер. Ты не ведаеш гэты мем, добра. Фредді Фазбер? Я ведаю. Ну, так. Я глядзеў з беларускімі субтитрамі гэты фільм. Блин. Так вось, а потым гэтая кансоль прабыла ў мяне месяц. І апошні тыдзень яна ў мяне просто ляжала дома, я яе нават не ўключаў. І я такі, о, курва, а навошта мне яна? І самае цікавае, то, што праз месяц карыстання гэтай кансолю, гэты, ведаеш, выкшталцоўны цудоўны DualSense, які, па-першае, усе гэтыя функцыі, якія нібыта павінны былі прадаваць гэты DualSense, гэтыя куркі, якія, тыпу, ось ты нацягваеш цеціву ў Horizon, і ў табе крыху крыху цяжэй ціснуць на гэты курок. Гэта ўсё адключаецца ў першыя гадзіны карыстання кансолю. Просто адключаецца? Гэта, блядь, незручна. Гэта ўсё, так, я гэта ўсё адключыў. І я на наступны дзень размаўляў з чуваком, які, ну, з'яўляецца уладальнікам, мне падаецца, з другога пакалення PS. І у яго на дадзены момант 5, ён такі, гэта, ну, тыпу, нахуй нікому не трэба. Прикольно. Гэта... Ну, железо, слухай, ну, железо трэба было ўжо абнавіць. Ну, трэба. Ну, просто трэба. Колькі там уже 8 гадоў прайшло, ці колькі пасля 4-й плойкі. Ну, ўжо пора ну, была. Так. Пора. І самае цікавае тое, што гэты цудоўны выкшталцоўны кантролер DualSense, бля, я не магу, я не ведаю чаму, можа гэта мне просто так не пашчасціла. Можа яно ёсць ва ўсіх, але ведаеш, вось геймпад, ён закрыты з двух бакоў, ну, то бок, ззаду і спераду, ён закрыт пластыкам. Ну, я трымаю ў руках DualSense новое. Ну, вось. І там по бокам ідуць нібыта швы. Ну, ёсць. Яны тебе рэжуць рукі? Яны мне рэжуць рукі. Ну, якія у тебе? Я не ведаю чаму, але вось верхняя частка, чамусьці з'ехаўшая ўправа крыху, і мне вось гэтая частка увесь час націрала па руке і царапала. Ну, гэта... Я такі цудоўна. Бля, і мне ведаеш, што дзіўна, у іх жа ёсць яшчэ версія, калі я не памыляюсь, Edge. Вось. Тыпу, гэта геймерскі геймпад. Вось, каштуе 250 евро. Яны такія, у нас ёсць, мы ведаем аб тым, што ёсць хвароба, што пачынаюць дрыфціць сцікі. Мы гэтую хваробу вырашылі для вас, нашы паважаныя тыя, хто набывае гэта ўсё, мы яе выправілі. Цяпер вы просто можете лёгка мяняць стікі. То бок, ну, мы не пафіксілі железа, цяпер можете просто іх лёгка вынімаць. Набываць стікі таксама трэба асобна, так, за гэта таксама трэба плаціць. Цудоўна. Ну, вось, каб ты разумеў, я карыстаюсь уже больш за год сваім нібыта аналагам гэтага Эджу. Ну, то бок, мне падаецца, ён нават хутчэй з'явіўся. Такі же кантролер, тыпу, таксама з заднімі куркамі, з усім гэтым, для Xbox-у. Вось. І ў мяне ніякіх праблем. Гэта вельмі добры геймпад. Ён мне ўжо больш за год служыць. Мне вельмі падабаюцца геймпады ад Xbox, у мяне дома ёсць адзін. Яны цудоўныя, дзядзька. Асабіста
я не ведаю чаму. Самае цікавае тое, што большасць аналагаў геймпадаў для PS5 гэта гэта геймпады з асіметрычнымі соскамі, стикамі. Вось. То бок яны такія, ну, канешне, у Sony вельмі цудоўныя сіметрычныя стікі, гэта вельмі зручна, але вось вам усе, ну, большая частка аналагаў з асіметрыяй, як у Xbox. Ну, добра, які адразу з'явіўся ці на GameCube, ці я не памятаю. Гэта, блядь, пытанне да вумнай часткі першага гікаўска. Неяк спадар Камбэх посмяяўся над тым, што ў нас пачатак ідзе гадзіну. Что ты скажешь на гэта? Слухай, яшчэ адна... Людзям, которые даслухаюць гэта цалкам, праслухаюць гэта цалкам, ім трэба, не ведаю, некую медальку там, ведаеш. Бля, велізарны вам рэспект. Высылаць. Велізарны вам рэспект, што вы ўвогуле ўзгадалі, што такі падкаст існуе, і хто мы такія, і павярнуліся да нас, каб даведацца, што цікавага. Але каб даведацца больш, вам ўсё роўна трэба перайсці на наш Patreon. Так. Вось. І ўжо падпісацца на Patreon, таму што тут вельмі шмат чаго мы не можам ставіць. Ужо падпісацца. Люблю такое. Так. Ужо падпісацца. Да, так. О, так. Ой, шо новага? Глядзі, слухай, у чым яшчэ праблема, што я прадаю свой Xbox. Ой, блядь. PlayStation. То што? Гэта таму, што я паглядзеў, была прэзентацыя State of Play. Тое, што напісана у шоу-нотах, ты не глядзі. Просто нехта пераблытаў State of Play і Summer Game Fest. Ён выправіўся. Так, у меня просто да сіх State of Play. Ну дык вось. Карацей, на State of Play показалі аж цэлае нічога. Ну чаму? Як табе мультсерыял па Among Us? Гэта показалі на Summer Game Fest. Так. State of Play. А я кажу про State of Play. Гэта імпрэза выключна ад Sony, прагульны Sony. Вось. І цікава. Гікаўская, ну. Да. Ну, слухай, ну Helldivers дагэтуль ёсць. Вот і гуляйце. У God of War можна пагуляць, Horizon. Хочацца чагосьці, што ты такі вау. Вось, ну, самае цікавае тое, што на State of Play яны такія, мы хочам перацягнуць наших, ну, хочам цалкам перацягнуць карыстачоў з ПК на нашай пляцоўкі, то бок на Xbox, ой, блядь, да ёб. На PlayStation? На PlayStation 5, выключна на 5-ю частку. Таму мы, вось, будам разрабляць, вось таму у нас там эксклюзівы, якія не адразу будуць выходзіць выключна ўжо на ПК, а яны там праз год ці два. Гэта дзеля таго, каб, ну, тыпу, да нас прыходзілі новыя карыстачы. Але ведаеш, што самае смешнае? Што? Яны паказваюць графік, на якім бачна, што, ну, агулам у іх там каля 800 з чымсьці мільёнаў карыстачоў, ну, ввогуле PS, і 10 палова ад гэтых карыстачоў да сіх сядзяць на PS5. 4. Так. Ну, працуе, не чапай. Так, ну, блин. Я такі, бля, вы не можете перацягнуць просто са сваёй старай кансолі на новую, а вы хочаце з іншай пляцоўкі перацягнуць да сябе. Як вы гэта хочаце зрабіць? Спайдерменам, які вы адзін і той же выпускаеце трэці раз. Дарэчы, блядь, пакуль у мяне была 5-я плойка, я нават і не думаў усталёўваць Спайдермена. Таму што, ну, бля, гэта не цікава мне. Ну, добра, гэта мне не цікава, камусьці можа быць цікава. Прабачце. Ось так. Я ўвогуле не разумею, навошта кансолі, калі ёсць ПК. Зараз. Слухай, дядька, не, я тебе цалкам разумею, таму што я раней не разумеў, навошта трэба кансолі, калі ёсць ПК. Ну, блядь, гэта літаральна тое, што ты зараз сказаў. Вось, але потым мой ПК пачаў лагаць, а грошай на то, каб яго абнавіць, не было. А про тое я таксама гаварыў у самом пачатку, у мяне не было грошай на ПК, і купіў сабе PlayStation 4 БУ і цудоўна гуляўся на ёй, у яе, і
і каля На яе. яе. Ну, І уе. так што насамрэч, калі у цябе ёсць дома файны тэлек, там дюймаў пад 60, ох ты ж, ё-маё. Лямба. Ну, гэта Ты захацеў, канешне. ну, там прям кансолька сама па сабе, тыпу, напрашваецца. Ну, так. як бы... Так, ну, слухай, я вось, ну, дзякуй Богу, у мяне добры ремонт у кватэры з'ёмнай маёй. Вось. Але я ж уяўляю, што некаторыя людзі яе прям у крэдыт беруць. Там, ведаеш, у бабушкін ремонт, і яна, блядь, канешне. Яна вельмі элегантная кансоль. Ну, яна прям такая, уф. Я не спрачаюся ў тым плане тое, што калі я запускаў першы раз яе, я такі, бля, гэта прыгожа. Прыгожа. Яна зроблена прям з такімі, ведаеш, нейкімі маленькімі дробязямі, якія прыемна, ну, за імі прыемна назіраць, што, напрыклад, у цябе, ось, напрыклад, у гульнях выключна ад студыі Sony, ну, той же самы God of War, ёсць моманты, калі табе нешта трэба зрабіць, напрыклад, адчыніць дзверы, там у God of War ёсць дзверы, якія адчыняюцца тым, што ты павінен знайсці кропку на гэтай дзверы, так. і ён туды б'е нейкім крышталем. Так. Вось, і калі ты гэта робіш на DualSense, гэтая кропка пачынае, ну, нібыта на экране ў цябе пылаць. Вось. І ты глядзіш на DualSense, і ў залежнасці ад таго, як далёка ты ад гэтай кропкі, у цябе DualSense гарыць розным колерам. Вось. І калі ты гэтую знаходзіш гэтую кропку, ён пачынае гарэць ярка такім чырвоным колерам. І ты такі, бля, гэта зроблена добра. Але курва, ён руку рэж, блядь. Затое прыгожа рэжа. Зато прыгожа. Так, гэта не ён падсвечвае, гэта моя кроў, блядь. Бачыш, які рэалізм. Галоўна, порно не ўключай. О, слухай, ты мне... Я зараз сказаў і успомню, карацей, я калі набываў плойку, я, ну, прыйшоў домой, подключыў, там у меня не было тэлека, у меня быў монітор, ну, звычайны такі камп'ютарны. Вось, там яшчэ быў аккаунт чувака, который мне прадаў. Я захожу ў гэты аккаунт, а яго браузер, ну, там ж браузер можна ўключаць на плойцы. Вось, і там некалькі укладак з порнухай. Я такі, прикольно, чувак, ты настолькі не замарочваўся перад продажам. Бля, слухай, гэта так незручна. Што незручна? Я б не зразумеў. Ну, карыстацца браузерам на кансоль, таму што... Незручна, насамрэч. Я карыстаюся ў асноўным Xbox-ам, ну, тыпу, калі я хочу нешта паглядзець, я заходжу на Кинокипу праз Xbox. Вось. І гэта час ад часу вельмі, я такі, бля, як доўга гэты курсор рухаецца. Ну, гэта быццам бы гадзіны. Вадим, мы будем пра галоўнае расказваць. Ну, дык вось. Дарэчы, была яшчэ адна прэзентацыя пасля State of Play, якую я паглядзеў, такі, ну, добра, нічога не выходзіць Silent Hill, блядь, гэта ўжо не Silent Hill, гэта нейкі, блядь, па-першае, гэта крама на канапе, па-другое, гэта Fortnite, ну, таму што там дадалі скіны. Там можна гэта, зайчыка у Silent Hill. Там можна вушкі за зайчыка. Што, ну, гэта... Вельмі цудоўна. Гэта капец. Дзякуй. Так, і сёння ноччу, то бок гэта з пятніцы на суботу, прайшла прэзентацыя Summer Game Fest. Мне падаецца, нікому не трэба расшифроваць. Summer гэта лета, гейм гэта гульні, фест гэта фест. Гэта як літбір, толькі для геймераў. Так, і там, слухай, я паглядзеў, ну, у большасці сваёй мяне зацікавілі толькі две гульні. Гэта быў Kingdoms Come Deliverance, другая частка, бо першая мне вельмі зайшла. І ён выглядае вельмі добра, і ён выходзіць у гэтым годзе, ён вельмі прыгожы. Вось, але праблема ў тым, што распрацоўнікі Kingdoms Come Deliverance 2 казалі аб тым, што з-за абмежаванняў моцы Series X ім прыйдзецца зрабіць гульню выключна на 25% больш. То бок, ну, гэтага вам хопіць. Што значыць на 25% больш? У параўнанні з першай часткай. Я зразумеў, тыпу па даўжыні. Так, ну, тыпу па насычанасці контентам і гэтак далей, гэтак далей. Вось, але
але ну там показалі о магат Гаррі Поттер. Harry Не Potter той Harry Quidditch Potter. Champions. Так, ну як вы маглі здагадацца, гэта гульня пра квідіч. Ну, мы не будам рабіць квідыч у гульне пра Хогвартс. Мы зробім асобную гульню, якую вам прададзім таксама. Ну, Ось. а з чаму? Ты думаешь, людзі не купяць? Слухай, мне падаецца, продажы не будуць такія вялікія, як былі у тым же, напрыклад, у таго ж Хогвартс Легасі. Так, таму што усе былі на вельмі вялікім хайпе. Вельмі вялікім, дзядзька. Але пасля таго, як яна выйшла, прайшоў літаральна месяц, мне падаецца, і шмат людзей такія, бля, гэта сумна. Гэта вельмі, вельмі сумна. Вось. Ну, ёсць такое. Але я з задавальненнем І мне прайшоў. падаецца... Все ж таки. Слухай, я там нагуляў, мне падаецца 30 ці 40 гадзін. Я яе закінуў, бо мне было нецікава. Ну, да, там сюжэтка насамрэч не такая вялікая. Там мне падаецца на 30 гадзін сюжэтка. Але я, тыпу, збіраўся калектаблсы, ўсё гэта. Ой, не. Я такім не займаюся. Окей. Ну, побачым. Таксама. Побачым. Ну, слухай, ну, мне сваю падаецца, частку не будзе вялікага аўдыторыі попыта. ўсё ж таки, што Хогвартс, што это Гаррі Поттер, я думаю, яны зразумела, што вкуснуць фанатаў... піражочак. Ну. Лего. Ты будешь гаварыць, я буду гаварыць. Гавары. Да, слухай, больш гульнь па Лего богу Лего. Вось, то бок, калі вы раптам чакалі, калі вы вялікі фанат Horizon і вялікі фанат Лего, ну, то вось для вас Лего Horizon. Ніколі не гуляў у Лего, у сэнсе, ну, а гульні па Лего, сур'ёзна, пагуляй у Star Wars. Па Лего, да я не люблю Star Wars, і нафіг мне Лего Star Wars. Ну. Окей, завтра займуся. Я не пытаю, любіш ты ці не любіш. Я кажу, пагуляй. Ну, вось. Гэта будзе нечакана кааператыўная гульня. У ей будзе кааператыўны рэжым, але можна будзе таксама гуляць і аднаму. Дальше на плойцы 4 яе не будзе. Вось ты пытаеш, ну, як так. можна пераманіць людзей з 4 на 5? Да просто, блин, хай граюць у старыя гульні. Альбо набываць новую кансоль. Што яшчэ? То так. Так і будзе. З цягам часу так і будзе. А, не, там нема. Ну, зразумела. Ну, бля, слухай, Sony гэта кампанія гаўнаедаў. Ну, мы ўжо зразумелі на прыкладзе Helldivers. Так. Типу, некая цалкам незразумелая херня. Хто не ведае, быў выпадак, калі Sony вырашылі, што гульня, якая прыносіць ім больш за ўсё карыстачоў, яе трэба абмежаваць у 160 краінах. І, тыпу, трэба падпісацца на PS Network, які недаступны ў 160 краінах. Так. Карцей, у выніку што сталася? У выніку што падняўся хайп. Гэта ўжо я раскажу. Падняўся хайп, некі там петыцыі, шметыцыі пачалі падпісваць, все там, все, мы не будзем гуляць, пачалі заніжаць рэйтынгі наўмысна гульні ў стыме у тым жа. Вось, у выніку... Я таксама. Што? Я зайшоў у краму PS, я панізіў рэйтынг, і пакуль гэтая забастоўка ішла, тыпу, ведаеш, была такая негласная дамоўленасць сярод гульцоў PlayStation, аб тым, што, ну, блядь, гулец PlayStation, но у мяне была месяц. Аб тым, што, ну, не заходзім у гульню, каб абваліць яе онлайн. І я такі, добра, не заходжу. Карцей, ты з гэтых... А, дарэчы, аплач не далі? Не, гэта была некая, ну, ідэйка, которую не укаранілі, ты што? Ну, слухай, ну ёжа ўжо канцэпты гэтага плашча. Sony улыч просто так, тыпу, не, яны так не зробяць. Ось, пачалі заніжаць рэйтынгі, у выніку, тыпу, гэта абмежаванне снялі, але не да канца. Тыя, хто ўжо набыў гульню, могуць працягваць у яе гуляць, і не трэба ствараць нейкі PS аккаунт, напрыклад, ну, ты, хто набыў у стыме. Але калі ты захочаш у першы раз набыць гэтую гульню ў стыме, ты не зможаш яе набыць, калі ты не... Ну, карацей, табе трэба быць у адной з гэтых краін, дзе можна набыць себе PlayStation Network, вось гэта вось аккаунт, стварыць, не набыць, стварыць. Вось. Тыпу, раней можна было паўсюль гуляць, а зараз толькі там, дзе дазволіць Sony. То бок амаль, ну, слухай, там мала якіх краін, бо, напрыклад, у мяне быў аккаунт выключна праз польскі рэгіён. Вось. Ну,
мяне гэта не тое, Ну, каб табе з гэтым лягчэй, ты знаходзішся ў Польшы. Ну, і стратэгія гаўно. І яны нічога не Ну, будуць та гэта так, мяняць. цалкам. Я і кажу, што Sony гэта кантора говноедаў. Прычым я не разумею, чаму. Ну, тыпу... Дядька, Sony ўсё роўно атрымае яны бабкі. за гэтым- Якая розніца ім? Ці будзе ў іх аккаунты, ці не? Ну, таму што, дядька, я табе скажу, якая розніца, ці будзе ў іх аккаунт. Яны набіраюць гэтых людзей, якія падпісваюць на PlayStation Network, прыходзяць да сваіх гэтых дырэктароў з адчотамі і кажуць, вось, глядзіце, які ў нас буйны рост у нашых сетках. Ну, ясна, циферкі, Людзі пераходзяць на PlayStation Network. Каб ты разумеў, PlayStation Network, яна ў тебе аўтаматам падлучаецца, напрыклад, на твою PS5. Вось. І, тыпу, можна сказаць, што вось гэтыя ўсе людзі, якія у нас сядзяць з камп'ютараў, мы не будем казаць, што гэтыя камп'ютары. Яны, блядь, кажуць, што ну, вось яны аўтарызаваны праз PS Network. Вось. Ясна. І яны такія, вау, вось вам яшчэ больш грошай. Ну так, ну Вось так. так. Вось вам прэмія квартальная. Так, Всё зразумела. Так, і працуе. Так. Сід Так, Майера, далей што? Сід Майера новага паказалі. Я не гуляў у папярэдняга, але я ведаю, што гэта. Слухай, адзіная стратэгія, якую я гуляў, гэта была Імперія і Арх. Трэця частка. Age of Empire? Гэта? А магчыма, мне падаецца Імперія і Арх. А, ладно, Але ж- тады не ведаю. Але ж мне падаецца, што нават такога слова ангельскі няма Ярх. Будзе. З'явіцца, Ну. што нам упершыню словы выдумляць. Далі, што яшчэ паказалі? Бэтмен. Бэтмен. Калі вы хочаце адчуць сябе Бэтменам, то вось вам VR-гульня пра Бэтмена. Нечакана. Слухай, Калі вы прычым хочаце- вельмі... Я сёння паглядзеў некаторыя трэйлеры, якія там былі. Вось, і пра Бэтмена сам трэйлер выглядае вельмі добра. Але ж гэта у мяне такое ж меркаванне, як і з VR-гульнёй па Assassin's Creed. Я не ўяўляю, як гэта будзе ў VR. Таму што Assassin's Creed, што той жа Бэтмен, як-то гульні па ім называліся? Аркейн, блядь. Архам Сіці? Архам Сіці. Ну, яны вельмі дынамічныя. І як гэта воплаціць у VR, ну, для мяне гэта не дзіўна. Это будзе блеватрон нейкі. Магчыма. Ці гэта будзе вельмі урэзная версія нейкага... Далей ідзе Не твой ведаю. любімы Kingdom Come Deliverance Come. 2. Уже вы згадалі яго. Слухай, вельмі прыгожа выглядае. Будуць бойкі, будуць бані, будуць кіблы, будуць сексы. Будуць... А пані усё з будзе. Чакай, у лазню з мужикамі можна будзе хадзіць? Спадзяюся, што так. Добра. Мультсерыял па Among Us. Блях, я не разумею. Так слухай, тут галасы. Элайджа Вуд, Эшлі Джонсон, Рэндал Парк, Івет Ніколь Браун, Элайджа Вуд у сэнсе. Слухай, самае цікавае, што як я зразумеў, я яго не глядзеў дакладна, але я пачытаў водгукі некаторыя, жодных з гэтых галасоў не быў прадстаўлены ў трэйлеры. Ну, то бок, яны не казалі нічога. Прабачце, Але ў іх мультсерыял. заяўлены гэтыя галасы. Я гуляў Among Us, як з гэтага можна зрабіць мультсерыял, это тыпу а-ля Майнкрафт, Бля, чувак, Angry Birds, так. Ой, так Бля, ладно, просто я не глядзеў. Нечаканы рандомны голас адкульсьці з'явіўся. Ты хто? Блин, реально, слухайте, реально Angry Birds. Майнкрафт. Нечто вы смогли кто занес нам 100 евро на патреонков, у нас же там есть функция прийти на подкаст и пиздеть все, что за угодно. Бля, я так и зараз зразумеў, што мы такія, бля, мы не хочам весці подкаст, давай подписчиков заставлять. Ну так вось. Night Springs. Гэта DLC для Alan Wake другога. Гэта DLC, якое будзе распавядаць 3 новыя гісторыі. Я не памятаю імёны, але ён ужо выйшаў. Ну, то бок, у 24 гадзіны пасля Summer Game Fest ён павінен быў. Мне падаецца, што калі вы гэта слухаеце, ён уже выйшаў. Вось, там 3 новыя гісторыі плюс фізычнае выданне гульні, якое абяцалі не рабіць.
Я Ну, не глядзеў тое, што Alan вы пісалі. Wake. Я не гуляў, але я глядзеў, як гуляюць іншыя, і я такі, што гэта такое? Максімальна Першы не ці маё. другі? Другі. Ну, слухай. Першага Alan так, Wake я нават ось- спрабаваў гуляць, але ў мяне тады быў вельмі слабы ноут і ну, тупа праз тэхнічнай абмежаванасці я не пагуляў. Можа быць, мне Я бы і першага- спадабалася, хто ведае. Я першага Alan Wake прайшоў у стылі летсплею дзяцінства, ведаеш, калі ты садзішся побач з тым, хто гуляе. Ён дае табе геймпад, які не падключаны, і ты такі так, Так, які ўвогуле ад машынкі на радыёкіраванні. Такі, еба, чувак бегае ліхтарыкам свеціць, класіка. а я гэтым кірую. Так, І апошняе. так. Гэта далёка не апошняе, я не ведаю, чаму тут так мала, але, слухай, было паказана вельмі шмат, але большасць сваю гэта нейкі мусар. Monster Hunter Wilds, які зноў паказалі гэтыя, якіх? Сміццё, бля, Monster Hunt, чувак, цябе заб'юць Бля, просто. дядька, ён выходзіць, гэты трейлер, мне падаецца, стабільна раз на некалькі тыдняў. Яны ўсё яго паказваюць, паказваюць і паказваюць. Вось, Valorant DLC для Palworld чарговая. Ну, гэта, блядь, на твой погляд, што... Прабачце. Так. Трейлер Honkai Star Rail. Блядь, я нават выгаварыць гэта не магу. Honkai Star Rail. Гэта хентай нейкі, ці што гэта? Не, гэта гульня ад стваральнікаў Genshin Impact. Ну, в прынцыпе, я быў блізка. Якая розніца? Ну так. Нічога не New змянілася. Выйдзе на PS5 і Xbox Series. Калі хто не ведае, гэта гульня ад, калі не памыляюсь, Амазона. Гэта гульня, онлайн-гульня ад Амазона, якая, як яны завяраюць, будуць, ну, яны яе крыху хочуць перапрацаваць і зрабіць, каб можна было вельмі добра гуляць аднаму. Але, слухай, гэта ўсё добра, ну. Гэта ўсё добра, што, дзе за знайсці Monster Hunter, на прабачце. гэта ўсё час, так. Не, дядька, ёсць адзін трэйлер, які я вельмі раджу усім паглядзець. Ну, вось, гэта выглядае, гэта геймплейны трэйлер, і плюс гэта выглядае вельмі, вельмі цудоўна. Гэта геймплейны трэйлер гульні Phantom Blade Zero. Бля, гэта такі раз'ёб. Дядька, гэта... Яны пазіцыянуюць гэтую гульню як гульня з напаўадкрытым светам у сеттынгу кунг-фу-панку. Прикольно. Выглядае яна як сумесь Секіра, Bloodborne і Devil May Cry, блядь. А вось гэта ўжо цікава. Я зараз Яна гляджу выглядае трейлер. вельмі сочна. Ну, Нема даты рэлізу. Вось, і яна на працягу ўсяго 24-го году будзе з'яўляцца на розных гульнявых імпрэзах. Вось. Ну, ясно. То бок у яе будуць даваць пагуляць. Вось ты просто на праматай, паглядзі. Я гляджу, вот, ты сказаў, тупо яе будуць даваць пагуляць, ну, крышачку, так? І я ўспомню, як ты казаў, тыпу, пра Лейбоніка і гурт ночы, тыпу, як так можна? Вось так можна. Так. Тое ж самае робіцца. Дарэчы, яшчэ паказалі Вуконг. Калі хто не ведае, гэта гульня, якую вельмі шмат разоў паказвалі, але не паказвалі ні геймплею да сіх, дарэчы, няма, але кажуць, што яна выйдзе ў гэтым годзе, калі я не памыляюся. Я магу памыляцца, бо я... У Phantom Blade Zero, прабач, выглядае вельмі бодра. Ось прям я зараз гляджу. Так. Ось ты зараз можаш загуліць, паглядзець. Я гляджу, ну, цікава. Не, я не табе, я Александру. Я калі гэта ўбачу, я такі эксклюзіў PS5. Я такі, блядь. Ну так. Ну пакуль яна выйдзе, гэта таксама, ведаеш, тыпу. Будам чакаць. Што у нас далей? Далей у нас такая вось навіна. Nvidia перамагла Apple. Усім похер. Усім похер. Слухай, слухай. Ну, слухай, ну, што нам перажываць за мільярдэраў? Ну, ё-маё. Ай. Слухай, гэта табе похер, а з боку гледжання не то, што мировой эканомікі, а гэтых усіх вялікіх карпорацый, ну, гэта прям цікава.
бо па-першае гэта мне падаецца, як мне сказалі хутчэй за ўсё да запісу, што хутчэй за ўсё гэта на фоне таго, што з'явілася такая рэч як крыптавалюта. Вось. Для таго, каб яе майніць, так, трэба NVIDIA. NVIDIA, відэакарткі. Так. А яшчэ давайте не забываць пра штучны інтэлект, для якога таксама трэба вылічальныя моцнасці. Відэакарткі. Ну так. Таму NVIDIA будзе ладно, окей, я не буду бомбіць наконт штучнага інтэлекту, можа быць пазней. Чаму? Ну слухай, цікава, што за некалькі дзён у NVIDIA падскочыла капіталізацыя на $200 мільярдаў. 200 мільярдаў. Я не ведаю, што гэта за грошы. Мяне цяжка уявіць. Гэта уявіць як 1 мільярд, але 200. Я зараз растлумачу. Гэта прыблізна, уяві сабе, 10-28 фур з ежы з хутка смачна. Так. Ну вось, прыблізна уяўляеш, наколькі гэта шмат. Вось, ну вось, прыблізна. І хутчэй за ўсё гэтыя паказнікі будуць толькі расці, таму што ёсць некаторыя прычыны палагаюць тое, што кампанія NVIDIA рыхтуецца да таго, што будзе драбіць свае акцыі. З гэтым пытаннем хутчэй за ўсё трэба звяртацца за добрым меркаваннем да Лёхі РГБ, бо ён у гэтай усей цеме сячэ. Вось, але як мне падаецца, гэта зроблена дзеля таго, каб акцый з'явілась больше, яны сталі больш даступныя, каб атрымаць больш бабла. Ну все ясно. Каб людзі больш іх набывалі і атрымаць больш бабла. Так, то бок вялікія кампаніі і тут нас усіх пракруцілі. Хамячкі ўсё схаваюць. Так, усё тапаюць і тапаюць па экрану сваю. Боже, які крынжы. Бля, табе ж таксама гэта траплялася, так? Так, траплялася, я не магу паверыць, тыпу, людзі, вы сур'ёзна верыце ў гэту хуй? Бля, дядька, праблема ў тым, тое, што рэклама падаецца з вельмі вялікім адчуваннем сіндрому ФОМа. Вось. Бо яны такія, вось паглядзіце, ёсць, быў. Так. Быў ноткоін, у які таксама ніхто не верыў, але паглядзіце, як ён зараз узляцеў. Таму тапайце на хамячка, гэта нешта кшталту гэтага. Але гэтай валюты нават пакуль што не існуе, блядь. Да, вы просто тапаеце па экрану. Так, кор частка гэтага хамячка, гэта дзеці. А ведаеш, што нельга рабіць на біржах? Весці таргі, калі табе нема 18 гадоў. Дзіцячы труд забаронены. Не, гэта на шахтах. Так то ж самае, сэнсе, дзе розніца, не разумею. Ну вось, то бок нават калі гэтая валюта хоць неяк з'явіцца у продажы, ніхто не зможа, ну, я не кажу ніхто, большая частка гульцоў гэтага хамячка не зможа яе вывесці. Блядь, да гульня нават, хамяк, тебе як хаміка, блядь, абуй. Ну так, я ж хамячкі ўсё схаваюць, ўсё ідзе да гэтага. Ну так, але NVIDIA, малацы, што ім. Не, малайцы. Але мне як бы, тыпу, малайцы. Ёсць і ёсць. Але ў мяне ў макбуке стаіць Radeon ATI. Як ты яго туды засунуў? Тыпу, ён жа убудаваны. Бедны Radeon. Але як кагосьці па прозвішчу Radeon які-небудзь, хто ў нас є Газманов? Чаму Газманов? Radeon. Сын Арена Газманова. Radeon, А ты не шарыш, блядь, за лор, нихуя, ёб твою мать. Які лор, блядь? Это что, Bloodborne? Блядь, там такие подеи отбываются, что близко до того. Глядите, усім аматарам. Мне было б не насраць, калі б у мяне былі б ужо акцыі NVIDIA, а так, як бы, няма. Бля, мы нават гэта абмяркоўвалі ў нашай элітарнай сутполкі, подписывайтесь на Patreon. У сваім уласным лід-гуртку. Так. Аб тым, што ці трэба ввогуле набываць якія-небудзь акцыі. Бля, гэта ж ты адказаў аб тым, што у тебя жонка акцыянерка. Так? Я ўсё набываю па акцыях. Ну так.
Вось такі акцыі я магу сабе дазволіць. Гэта ведаеш, тут мем з гэтым... Ой, са Спайдермену. Я і сам свайго роду аукцыянер. Хацеў сказаць Бішоп. Як яго? Бішоп. Я забыл. Ну вось. Зелёны гоблін, карацей. Ой. Мы размаўлялі пра мультсерыялы. То час, мне падаецца, да іх вярнуцца. Улічваючы, што віцэ-прэзідэнт па тэлевізійнай анімацыі Disney Мередит Робертс намекнула на тое, што кампанія размаўляе з Алексам Хіршам. А хто не ведае, Алекс Хірш — гэта стваральнік і сцэнарыст Gravity Falls. Так што, магчыма, так, мы на гэтага дзядзьку пакланяемся ўсім цэхам. Вось, так што... Кавярня? Слухайце. Магчыма, як там казалі, мы ўсё ж такі убачымся наступным летам. Магчыма. Бля, ніхто не выкупіў адсылку? Блядь. Всё добра. Ну, добра. Но гэта такі чуткі. Магчыма і не, бо на дадзены момант яны працуюць сумесна з Алексам Хіршам над кнігай пра Біла Шифра? Шиф. Біл Шифр гэта вось трохвугольнічак, наскільки я пам'ятаю, так? Трифорс. Якая, магчыма, таксама магчыма, выйдзе ў ліпні. Так што чакаем. Я вельмі чакаю, я вельмі ні на што не намекаем. Так, я вельмі хочу працягу Gravity Falls, бо гэта... Я таксама. Таксама быў такі, можа, хто памятае, Human Apin. Ой, блядь, толькі недавно глядзеў на YouTube. І вельмі зручны праект быў. Вельмі карысны. Вельмі карысны, ніколі такога не... Не, ну добра, такога гаўна ніколі не было. Не было і не трэба. Так яны здолелі прадаць... Я просто... Apple Vision існуеш. Не, я яшчэ хочу узгадаць тое, што Paypal выпусціла Steel Version. Да паебал. Вось, памятаеце, былі такія гадзіннікі Pebble Watch, і яны былі пиздос, якія модныя ў пачатку. А кроме цябе, мне падаецца, ніхто іх не памятае. Ой, бля, ну вы просто реально нюфагі. Короче, гэта адны з першых смарт-гадзіннікаў. Сіся карвалу, дзе да сэрца прыхваціла. Вось, і яны, іх фішка была ў тым, што іх быў ейнк экран, як у, ну, як у Зельдзе. Вось. Вось. І яны трымалі па 2 тыдні, у іх пры гэтым былі ўсе смарт-функцыі. І кампанія взлетела просто пиздос, а потом яны продаліся Фитбиту і выпусцілі, у іх же фішка была ў тым, што яны з перапрацаванага пластика. Они выпусцілі типу Steel Version, якая вось уся такая стальная, уся такая прышпільная, дарагая, вось. Ну, на гэтым абасраліся і закрыліся нахуй. Памянем. Так вось, яны здолелі прадаць 10 000. Але разрахоўвалі на 100. Я не ведаю, адкуль гэтыя разрахункі браліся. Чужое горы. Ну, бля, я глядзеў гэтага аднаго з тых блогераў, которые просто, у яго там мільённая, шмат мільённая аўдыторыя, дзе ён просто цягам 25 хвілін, відзік так. Дарэчы, гэтым яны таксама займаліся, абсіраюць гэты AI-пін. Ён абсіраў гэты AI-пін, я такі, 2 гадзіны зараз займаемся тым же самым. Ну так, абсіраем AI-пін. Ну... I have a pin. I have an AI. AI-пін. Бля, вось такі падкаст. А чаго вы чакалі праз 2 месяцы? Яны ўжо нічога не чакалі. Яны не чакалі пабачыць тут мяне, па-першае. Па-першае, яны не чакалі ввогуле пабачыць гэты падкаст. Мы ўвесь час казалі, што трэба нейкія там, ну, хто ідзе глядзець порно, ну, гэта ж першы гікаўскі. Цяпер стала яшчэ легч яго глядзець, бо хутчэй за ўсё, ну, яно ўжо мне распавядалі, я не ведаю, я не бачу. Сябар расказваў. Так. Яно з'явілася у Твітары, AKX. Ніколі такога не было, і вось зноў, у сэнсе, ён ж там заўсёды было. Ілон Маск не змог перамагчы порнаботаў. Пиздец, а яшчэ на Марс збіраецца. Я не разумею.
ёсць Не больш змагайся, прымкні да іх, блядь, ці што? Ну калі не Ну, можаш і- перамагчы, далучыся. Я чакаю, калі Ілон Маск пачне здымаць порно. Добра, не. Вось, але ёсць некаторыя правілы, то бок нельга вось так паказваць усё сваё на аўдыторыю. Я Блюрыць здзіўлёны, можна? Ці ну, што? тыпу, не, тыпу, нельга выкарыстоўваць гэта як застаўку застаўку аватаркі. Гэта нельга Ну, выкарыстоўваць як окей. аватарку. Гэта ўсё? Гэта ўсё? Тыпу, ў чым праблема? Ну, слухай, там яшчэ ёсць Паставіць- вельмі жорсткае паставіць- абмежаванне аб тым, што яго пачакай, трэба Вадзім, хаваць паставіць- Паставіць это аватарку першага гікаўскага і выкладваць. І А такім я такі чынам раблю. Мне здаецца, такі аккаунт ёсць. Ну, той другі СПГ называецца. Бля, слухай, я выклаў такі адзін нюц. і то не свой. Не, так. Дашлі ў прыват. Хай будзе лепей не мой. І слухай, дзядзька, яшчэ адно вельмі моцнае абмежаванне, да якога я не ведаю, як з гэтым можна змярыцца, але прыйдзецца гэтыя відэа хаваць пад папярэджэннем аб змесце. Блин, не, гэта Каб заб'е яго абысці, платформу. табе прыйдзецца націснуць одну кнопку. Там Гэта як Пуцін цяжка. прагаласаваў. Я не ведаю, як да гэтага ставіцца, бо гэта ўсё раней было і раней. Ну тыпу, а што змянілася? Слухай, а для Нічога. мяне гэта стала дзіўным, таму што я такі у сэнсе можна, а раней што, Мы- нельзя было? Мне яно так ці інакш не Не трапляецца. перашкаджае. А, Што? не перашкаджае. Мне яно так ці інакш у твиттары не трапляецца. Тыпу, я хз. А цяпер пачакай, цяпер будзе трапляцца? Слухай, мне ўжо пачало трапляцца ў некаторых каментарах. Ну, Ага. типу, ёсць сапраўды порно-боты, якія просто выкідваюць рандомныя відосы з порно. Nudes in bio. Так, І пішуць ну, там такое. Я хотел тебе сказать, yes, give me. Гімі. Ача. Давай Яшчэ Так, далей. новая Siri з'явіцца хутка у гэтых Apple дрочеру. У чым яе навінка? А навінка яе ў тым, што яна будзе з інтрыгаваным. Інтрыганка ты моя. Так, ты такі Siri, Siri. пастаў таймер на 40 секунд, і яна такая, а можа і не пастаўлю? А можа і пастаўлю? Ой, всё. Інтэграваным. Правильно? Так. Інтэграваным штучным інтэлектам. То бок на дадзены момант яна зможа Бля, чаму ты ўздыхаеш? А сука, на Samsung ты не ўздыхаеш, які цалкам з інтэграваным шыі? Я ты зараз патлумачу чаму. Я ўздыхаю кожны раз вось так, калі я чую словазлучэнне штучны інтэлект. Гэта незалежна ад платформы, гэта просто вось я так рэагую, просто прыняць і прабачыць. Ага. Я Што не магу. зрабіў табе штучны інтэлект? Ён разумней, чым не, насамрэч, я магу доўга бомбіць, калі коротка, гэта не інтэлект, я лічу, што гэта нейкі пузыр, які ты такі, бля, выгадны гэтыя вашы вядома каму, NFT, блін. так? А? Ты такі, гэтыя вашы NFT? Ну, не нужен нам ваши вось гэта Штучны інтэлект. інтэрнет. Ну, штучны інтэрнет штучны. Штучны інтэрнет. Ну, блин, давай шчыра, гэта не інтэлект. Гэта Зразумела, што гэта просто гэта прасунуты чат-бот з пошуковай сістэмай. Всё. Мне падаецца, гэта канцэпцыя на будучыню, дзядзька, слухай. Ну, типу, такое можа існаваць як інтэлект, таму што чым больш ты ім карыстаешся, тым больш ты заўважаеш, што типу, зразумела, гэта было відавочна. Вось. Окей, я магу, давай так, па-першае, я не веру, што гэта нешта на будучыню, бо нават калі гэта Бо будучыні штосьці
Бо будучыні, па-перша, будучыні няма, гэта ты маеш рацыю. Па-другое, нават калі NVIDIA там з гугламі, з іншымі, карацей, гэтымі самымі генамі, вось, захаднымі, з калектыўным захадам, вось так назовем. Нават калі яны нешта і зробяць, што будзе сапраўды інтэлектам, а не чат-ботам, які будзе маляваць, блядь, нейкія там карціначкі, разумееш? Нават калі гэта будзе нешта больш прасунута, я абсалютна на ўсё 100% уверены, што нам ад гэтага лепш не стане. Што нам ад гэтага масакра. Так, бо, ну, людзі так, мы людзі, такія жывёлы, мы такія вось, мы здольныя самую светлую, самую добрую ідэю перагарнуць абсалютна наадварот. Вось. Ну, штучны інтэлект мусіць, па ідэе, вырашаць нашы праблемы, але наадварот. Ён будзе, на маю думку, ствараць. Ты дакладна ў Detroit Become Human не гуляў? Ты дакладна ў Detroit Become Human не гуляў, не? Я ведаю, пра што гуляю, я глядзеў агляд ад малатка. Подписывайтесь на малатка. Карацей, ну гэта выгадна NVIDIA, вядома, гэта прасоўвае. Гэта выключна маё неэкспертнае меркаванне, і я ўпэўнены, што нам, простым людзям, ад гэтага ні холодна, ні халодна, ні цёпла не будзе. Вось і ўсё. Што там будучыня? Якая будучыня? З кожным годам усё горш і горш. Якая будучыня? Алё. То так, слухай, але, ну, вось мяне здзівіла больш тое, што гэтая серыя будзе працаваць выключна на iPhone 15 Pro і версіях вышэй. Бо, напрыклад, вельмі шмат якія абноўлення iOS працуюць, мне падаецца, самая апошняя мадэль iPhone, якая да сіх падтрымліваецца актыўна, гэта XR-ка, якая выйшла ў 2017. Так, 5 гадоў. Ну, 5 гадоў таму. Так, 8. 8? XR-ка 8 гадоў таму выйшла? Ну, мне падаецца, у якім годзе? Так, напэўна, больш. Ладно, окей. Я не Appleboy, я не сачу. Я таксама. Не. Так, ну, 15 Pro, все правильно. Па-першае, маркетинг трэба, каб новенькае набывалі. Па-другое, ўсё ж таки, напэўна, моцнасць. Ну, слухай, мне падаецца, iPhone, ну, Apple не закон таго, што, вось, яны ведаюць, што іх новы прадукт і так набудуць у любым выпадку, бо вось існуе гэты, ведаеш, культ, які, вось новы iPhone, у мяне, вось я свой былы набыў. Гэта як з Call of Duty, блядь. Ну, усе асуджаюць, але кожны раз новую частку набываюць. Вось. І тут тое ж самае. Ну, магчыма, реально нейкія тэхнічныя штукі. Ну, от хутчэй за ўсё, мне падаецца. Пачакай, слухай. Гавары, прабач, гавары. Не, гавары ты. Напрыклад, можна будзе адправіць пошту або прасіць Siri зрабіць вытрымку з тэксту на экране. Прабач, а што так раней нельга было? Не. Яна выключна... Штучны інтэлект, так. Яна выключна твой... Ну гэта, слухай, гэта хутчэй нейкі аналізатор дадзеных, блядь. Бо яна глядзі, што ў цябе на дадзены момант на экране, і мяне больш цікавіць, каб ты разумеў, гэтая навіна для мяне такі, ну добра, але выходзіць хутка у верасні, мне падаецца, новая версія iOS. Вось, так. І там значна больш цікавых момантаў, якія такі, бля, гэта круто. Вось, напрыклад, у новай версіі iOS ты зможаш цалкам кіраваць тэлефонам выключна позіркам. Ну. Прикольно. Так. Не факт, што буду гэтым карыстацца. Потым яшчэ гэтая фішка для тых людзей, якія, ну, скроляць сваю ленту ці нешта чытаюць падчас таго, як яны ездзяць у аўтамабілі. Каб ім не ванітавала, так. Вось гэта прикольно. На экране будуць з'яўляцца такія кропкі, якія будуць рухацца у соответствии у адпаведнасці з рухам машыны. Ну. Вось. Нарэшце хоць нешта, што робіць добры чалавек. Што не спідзелі у Android. Але мне падаецца, у Android таксама такая версія.
не чуў насамрэч про такое. А вось то, вось што я не памятаю, спіздзілі што яшчэ андроіды, нешта гэта было. то, што можна будзе кастамізаваць і ператаскиваць, нарэшце перасоўваць іконкі, ведаеш, тыпу групаваць. Бля, Я слухай, вось гэта мяне бачу. гэта ввогуле так не перашкаджала. Ну, тыпу, я гэтым не займаўся. То ясен красен, што... Я гэтым не тыпу- займаўся ні на андроідзе, я гэтым не займаюся ні на айфоне. Ну, тыпу, насамрэч у гэтым ёсць крыху сэнсу, бо тыя, я праўша, і тыя іконкі, я быццам сам сябе зараз пачуў. Я праўша, і тыя, карацей, праграмы, якія мне больш часцей за ўсё трэба, я у правы бок. іконкі Ісусіка і божі мамачкі. Блять. Прабачце. Ты знаешь, сейчас хрысціян прилетіць. Так мы пад абаронай адной жанчыны-сатаністкі. А? Кажу, мы пад абаронай адной жанчыны-сатаністкі знаходзімся. Забыў? А, ой. Бля, я замест Так, тебе ты- гэтого котку поставлю квешки. Ой, боже. Ой. Так. Карацей, іконкі можна прасцей сказаць. О, Ой. боже. Гарэць нам усім у пекле. Ну, так. Ну, І вось гэтыя функцыі, вось якія яны дададуць проста ў звычайным абноўленні свайго, ну, сваёй аператыўнай сістэмы, вельмі прышпільныя. Вось у адлежнасці, бля, я пачынаю прабачце, я прачнуўся ў 3 гадзіны ранку. Ну, зараз 22:09. я таксама не выспаўся. Ой, калі што. так. Нікому лягчэй ад гэтай інфармацыі не стала, Ну, але так. я просто сказаў. Каб вы ведалі, нам Просто каб- дрэнна. Ну, Слухай, мне падаецца... і мы выбачаемся на камеру. Так, Што? мне падаецца, што час скончваць. Вось. Так. Бо ты стаміўся, я стаміўся. Мы ўсе зашлыхаліся. Так што... І гэты ваш штучны інтэлект не нужен ён нам. Так, бачыце, толькі пра штучны інтэлект пачалі і ўсё, адразу сіл няма. Бо што, камп'ютары у вашы гэтыя забірае ўсю сілы. Ну, а цяпер уявіце, колькі сілаў мусіць забіраць штучны У інтэлект. адным кіладжоўле. Ну, так, блин, так слухай, это реально, блин, я не ведаю. Я не... Карацей, гэта ўсё дорага, а дзеля чаго гэта незразумела. Стопудова гэта будзе потым выкарыстана, блин, для нейкіх кончаных мэтаў там. Гэта Да- Маўродзі, блядь. Ну, Карацей, неяк так. Сябры, што хочам вам сказаць. Калі вы дасюль даслухалі, бля, пиздец. У мяне ж вафля выскочила. Ну, вы на герой. мяне. Черноморская, бля. Час вельмі благіх жартаў. Бля, добра, не, яе б хутчэй за ўсё на мяж забралі. Калі вы дасюль даслухалі, то вялікі вам рэспект і дзякую, хто вы такі, не ведаю, напішыце нам. Свыш людзі Так, просто. подписывайтесь, по-першае, подписывайтесь на Син, подписывайтесь на Надею. До рэчы, у Надеі ёсць яшчэ блог пра парфюмерыю, ну, там ввогуле пра касметику, але мяне зацікавіла парфюмерыя, і у нас з ёй меркаванне сышліся на тым, што Тэреза Кіркін, блядь, гаўно сраное. Вось, нікому не раджу. Да. А? Пра што ты ввогуле? Гэта парфум, забей. Ну так вось, далей подписывайся, Котсин, Надея, Жужаль, подписывайтесь таксама на маленькага Зянона, подписывайтесь на Гомзіка, блядь, да на ўсіх подписывайтесь. Видавецтва Яндока, абавязкова на Вожыка. Як вы так яшчэ не подписаны на Вожыка? Подписывайтесь на Янку Дорошенко, на Ілюшу Каренку. Я спадзяваўся, што ты не будзеш гэта казаць. Я наўмысна Вот ты прамаўчаў. сам хацеў гэта сказаць, я ведаю. Вось, магчыма, Так. мы кагосьці забылі, але спасылкі, спадзяюся, усе заставім у апісанні. Пераходзьце, глядзіце, сачыце, ужывайце беларускае, любіце беларускае, шануйце беларускае. Вожык, дзякуй, што прыйшоў.
Дякую, что за пришел. Мне Не плакай. мне уже Все будет добро. край. Родной мой край. Бля, я не ведаю. Магчыма, вы нават не ўбачыце гэты выпуск, бо я завтра зранку гэта все буду монтировать, полічу, что гэта все такое гаўно. Гэта выдалю, скажу, что у меня сгарэў ноут. Лёша Александр скажа тое, что у яго все на ноуце ёсць, я приду и спалю его ноут. Вось. Але ён яго таки набыў. А что ты будешь со мной рабіць? У меня же тоже есть. С тобой я же нешта придумаю. Лазню сходим. Добра. Усім пакуль. Ой, бывайте.